Субота 26 красавіка. Вітаю, шаноўнае спадарства. Гэта адмысловае выданне Белсату, бо сёння свет развітваецца з папам Францішкам. У Ватыкане на плошчы Святога Пятра перад базылікай неўзабаве распачнецца святая імша за памерлага пантыфіка, і мы таксама будзем мець сігнал з Рыму і пакажам спадарству, як гэта выглядае. Сёння ў студыі ў Варшаве для вас працуе Вітаўт Сіўчык, і гэта сапраўды незвычайны дзень не толькі для каталікоў, але і для свету. Папа Францішак 12 гадоў быў пантыфікам, 12 гадоў узначальваў каталіцкі касцёл, узначальваў таксама апостальскую сталіцу. Папа Францішак запомніўся свету рознымі чынамі і рознымі словамі. Давайте прыгадаем, якія словы мелі таксама асаблівае значэнне для нас, для беларусаў. Buonasera. Мае думкі таксама скіраваны да дарагой Беларусі. Я ўважліва сачу за паслявыбарчай сітуацыяй у гэтай краіне і заклікаю да дыялогу, адмаўлення ад гвалту і павагі да справядлівасці і закону. Я даручаю ўсіх беларусаў пад ахову найсвяцейшай панны Марыі, каралевы міру. Я адчуваю смутак, калі чую пра сітуацыю, у якой знаходзяцца многія з мігрантаў, пра тых, хто загінуў у Ла-Маншы, пра тых, хто на мяжы з Беларуссю, многія з іх дзеці, пра тых, хто тоне ў міжземным моры. Так шмат болю. In Ucraina scorrono fiumi di sangue e di lacrime. Ва ўкраіне цякуць рэкі крыві і слёз. Гэта не проста ваенная аперацыя, а вайна, якая сее смерць, разбурэнне і пакуты. Давайте працягнем маліцца за сур'ёзную сітуацыю ў Ізраілі і Палестыне. Мір, калі ласка, мір. Pater, et Filius, et Spiritus Sancti. Amen. У студыю завітаў Пётр Рудкоўскі, палітолог, а таксама былы аўтар праграмы на Ватыканскім радыё. Спадар Пётр, вітаю вас у гэты дзень у нашай студыі. Вось мы таксама пачулі, як папа Францішак згадваў і пра тое, што трэба спыняць гвалт у Беларусі. Гэта былі словы 16 жніўня 2020 года. Таксама чулі ягоныя словы пра Ўкраіну. Зрэшты, апошняе з'яўленне публічнае папы Францішка ў Вялікдзень і апошнія ягоныя вось словы, прачытаныя ягоным асістэнтам, ён таксама заклікаў і маліўся за дар міру для замучанай Украіны. Спадарства, вось таксама цяпер ужо распачынаюцца жалобныя ўрачыстасці ў базыліцы Святога Пятра. Яшчэ праз момант таксама са спадаром Пятром Рудкоўскім абмяркуем значэнне папы для нашай краіны, значэнне ягонага пантыфікату для каталіцкага касцёлу. А зараз давайце на момант зазірнем яшчэ ў Рым на жывую трансляцыю. Jana Pawła II od razu. Myślisz, że to jest przyszłość Franciszka? Мы бачым, як з базылікі Святога Пятра выносяць труну з парэшткамі папы Францішка на плошчу перад храмам, дзе неўзабаве будзе адслужаная святая імша.
Мы чуем апладысменты ад людзей, якія сабраліся на плошчы Святога Пятра ў Ватыкане. Ужо больш як 4 гадзіны натоўп збіраецца перад храмам. Папярэднія звесткі былі, што больш за 130 тысячаў вернікаў сабраліся у Ватыкане для таго, каб у апошні раз развітацца з папам Францішкам. Вядома, што на развітанне прыбылі таксама дзяржаўныя дэлегацыі. Ведаем пра дэлегацыю ад каталіцкай улады ў Беларусі, у прыватнасці арцыбіскуп Юзаф Станеўскі, мітрапаліт Менска-Магілёўскі, сёння таксама прысутны ў Рыме, а з ім біскуп Аляксандр Яшэўскі, таксама архімандрыт Сергей Гаяк, адміністратар апостальскі для беларускіх грэк-каталікоў, сёння прысутнічае ў Рыме. Калі ж кажам пра шведскія ўлады і прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў, вядома, што Дзяніс Кучынскі ад імя офісу Святланы Ціханаўскай прыехаў у Рым на запрашэнне апостальскай сталіцы, а таксама ёсць прадстаўнікі рэжыму. Ігор Сергіенка таксама сёння знаходзіцца ў Ватыкане разам з Юрыем Амбразевічам, прызначаным на пасаду амбасадара Беларусі пры святым пасадзе. Мы бачым, як закрытая труна з парэшткамі папы Францішка з целам пантыфіка праходзіць сярод калідору, сярод шыхтоў кардыналаў, якія сёння будуць канцэлябраваць, то бок таксама служыць святую імшу за памерлага папу. Узначаліць жалобную ўрачыстасць кардынал Джованні Батыста Рэ. Вядома таксама, што для літургіі слова сёння выбралі 10 раздзел апостальскіх дзеяў. Чытанне будзе на ангельскай мове, таксама будзе псальм 22, а другое чытанне выбралі з 3 раздзелу лісту святога апостала Паўла да філіпянаў.
Труну з целам папы Францішка ўжо вынеслі перад алтар на плошчы Святога Пятра. Мы бачым, як калоны кардыналаў таксама рушаць для таго, каб уласна канцэлебраваць пахавальную святую імшу за спачылага пантыфіка. Спадарства са мной побач Пётр Рудкоўскі. Спадар Пётр, таксама хацеў у вас запытаць пра тое, наколькі гэта значная літургія, такая развітальная літургія з пантыфікам. Ну, безумоўна, гэта ўсё ж такі кіраўнік найвялікшай канфесіі ў свеце. Гэта таксама духоўны лідар, пэўны такі духоўны маральны аўтарытэт. Ну, бачым, што падчас гэтага пахавання паводле волі папы Францішка гэтае пахаванне, гэты пахавальны рытуал нашмат сціплейшы, але з другога боку, так як мы бачылі, ну, прынамсі, на маю думку, гэта выглядае даволі эстэтычна, велічна і адухоўлена. Вось. Ну, калі казаць пра гэты момант спрашчэння рытуалу, тут з аднаго боку асабовасць папы Францішка, канешне, моцна паўплывала на гэта. Ну, але з другога боку, варта звярнуць увагу, што на працягу апошніх дзесяцігоддзяў, 50, там, болей гадоў, пантыфікі адзін за другім пэўныя рэчы спрашчалі. Я тут ужо не кажу пра ўласна пахавальны рытуал, але наогул яшчэ 60, ну можа не 60, 70 гадоў назад папа Павел VI каранаваўся, прымаючы тыяру, трохскладнікавую карону. Вось. Шмат іншых было такіх рытуалаў, которые показывали такую асаблівым чынам, показывали эстэтыку велічнасці. Ну, на працягу шэрагу дзесяцігоддзяў ўжо і сам Павел VI, пазней Ян Павел I, Ян Павел II, Бенедыкт XVI імкнуліся да спрашчэння пэўных рэчаў. Зрэшты, папа Францішак узяў сваё імя па святым Францішку Асыскім, які акурат вызначаўся такой аскезай і тым, што, нягледзячы на тое, што паходзіў з заможнай сям'і, стараўся і жыць бедна, дапамагаць бедным, і ўвогуле, мне падаецца, вось гэтае такое адкрыццё на бедных, на нейкія менш забяспечаныя слаі грамадства, гэта ўвогуле была такая характэрная рыса пантыфікату папы Францішка. Нават вось сёння вядома, што вось мы бачым цяпер кіраўнікоў дзяржавы, у прыватнасці прэзідэнт США Дональд Трамп, цяпер на экранах разам з жонкай Меланіяй, але вядома, што каля труны папы Францішка сёння будуць таксама і бяздомныя, і вязні, і бедныя людзі. Гэта таксама была ягоная воля, так і можна сказаць, апошні запавет. Так, ну гэта вось уразлівасць павышаная, можа, нечуваная уразлівасць да бедных, да тых, хто маргіналізаваныя. Гэта такая фірмовы знак пантыфіката Францішка. Ужо неўзабаве распачнецца святая імша, пакуль яшчэ гучыць спеў перад літургіяй. Спадарства, вы можаце бачыць на экранах аблачэнне не толькі святару ў рымскім абрадзе, але і ў візантыйскім абрадзе, у іншых усходніх абрадах. Гэта таксама паказвае багацце каталіцкага касцёлу, бо мы, беларусы, таксама маем і каталікоў і рымскага абраду, і грэка-каталікоў. Гэта таксама вернікі, якія прызнаюць папу сваім пастырам галоўным. Спадарства, бачыце, таксама Владзімір Зеленскі з жонкай Аленай у першых шэрагах сярод кіраўнікоў дзяржаваў, якія прыбылі на пахаванне папы Францішка. Ну, у чакаючым канклаве будуць браць удзел кардыналы, здаецца, 5 ці 6 розных абрадаў, тым ліку і грэка-каталіцкага абраду, ірацка-халдейска, ці наадварот халдейска-ірацкага, некалькіх іншых абрадаў. Беларускія вернікі сёння прадстаўленыя таксама іерархамі абодвух абрадаў, і рымскага, гэта арцыбіскуп Юзеф Станеўскі, а таксама біскуп Александр Яшэўскі, і архімандрыт Сергей Гаек сёння таксама знаходзіцца ў апостальскай сталіцы.
Цяпер мы бачым, як кардынал Джованні Батыста Рэ праводзіць абрад акаджэння алтара, на якім распачынаецца святая імша. Святая літургія вось-вось распачнецца. Мы бачылі кардынала Джованні Батыста Рэ, які з кадзілам хадзіў недалёка ад алтара. Спеў вось-вось таксама скончыцца і распачнецца непасрэдна такая малітва, менавіта формула літургіі. Так, святая імша за папу Францішка. Адметна, што папа памёр у велікодны панядзелак, і я думаю, што многія вернікі каталіцкія таксама ўбачылі ў гэтым знак, бо людзі, канешне, маюць права да розных ацэнак і па-рознаму ацэньваюць пантыфікат, хтосьці пазітыўна, хтосьці крытычна, але я думаю, што ў касцёле нават крытыкі, калі пабачылі, што вось папа адышоў у велікодны панядзелак. Мір з вамі, гаворыць кардынал. Agnoscamus peccata nostra, ut attisimus ad sacra mysteria celebranda. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі гонна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Гучыць спеў «Кірыя элейсон, Хрыста элейсон, Кірыя элейсон». Гэта спеў на грэцкай мове, які перакладаецца «Пане, Господзе, змілуйся над намі, Хрысце, змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі».
Oremus. Deus, immortalis pastor animarum, respice populo tuum supplicantem, et presta, ut famulus tuus, Papa Franciscus, qui ecclesiae tua in caritate prefuit, fidelis dispensatoris remunerationem, congregie tibi sibi credito misericorditer consequatur. Per Dominum nostrum, Iesum Christum, Filium tuum, qui te convivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Кардынал прачытаў малітву, і ўжо зараз распачнецца літургія слова. Сёння, паводле папярэдняга анонсу, будзе чытанне з дзеяў апосталаў, 10 раздзел, у якім у прыватнасці гаворыцца пра візію Пятра у Яфе. Спадарства, вось зараз мы бачым, як лектар распачне першае чытанне. A reading from the Acts of the Apostles. In those days, Peter opened his mouth and said, "Truly, I understand that God shows no partiality. But in every nation, anyone who fears him and does what is right is acceptable to him. As for the word that he sent to Israel, preaching good news of peace through Jesus Christ, he is Lord of all. You yourselves know what happened throughout all Judea, beginning from Galilee after the baptism that John proclaimed, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power. He went about doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him. And we are witnesses of all that he did, both in the country of the Jews and in Jerusalem. They put him to death by hanging him on a tree. But God raised him on the third day and caused him to appear, not to all people, but to us, who had been chosen by God as witnesses, who ate and drank with him after he rose from the dead. And he commanded us to preach to the people and to testify Чытанне that he з is дзеяў the one апостальскіх, appointed by і God вось беларускі to be тэкст. judge of the living Пётр, and the адкрыўшы dead. вусны свае, сказаў: «Сапраўды разумею, што Бог не зважае на асобу, але ў кожным народзе даспадобы яму той, хто баіцца яго і паступае справядліва. Ён паслаў сваё слова сынам Ізраэля, абвяшчаючы добрую навіну аб спакоі праз Езуса Хрыста, які ёсць панам усіх. Вы ведаеце, што адбывалася па ўсёй Юдэі, пачынаючы ад Галілеі пасля хросту, абвешчанага Янам, як Бог намасціў Духам Святым і моцай Езуса з Назарэта, які хадзіў, робячы дабро, аздараўляючы ўсіх, апанаваных д'яблам, бо з ім быў Бог. І мы сведкі ўсяго, што ён зрабіў у краіне юдэйскай у Єрусаліме. Яго забілі, павесіўшы на дрэве, а Бог уваскрасіў яго на трэці дзень і дазволіў яму з'явіцца. Не ўсяму народу, але нам, сведкам, выбраным раней Богам, якія елі і пілі разам з ім пасля ягонага ўваскрасення. Нам таксама наказаў абвяшчаць народу і сведчыць, што ён прызначаны Богам суддзя жывых і памерлых. Праз яго ўсе прарокі сведчаць, што кожны, хто верыць у яго, атрымае адпушчэнне грахоў праз імя ягонае. Цяпер гучыць псальм, пасля чаго распачнецца другое чытанне. Propter nomen suum. Nam et siambulavero in valle umbre mortis non timebo mala, quoniam tuum ecum es. Virga tua et baculus tuus, ipsa me consolata sunt.
spectum eo mensam, adversus eos qui tribulam me. Impinguastino leo caput meum, et calix meus redundat. Et enim benignitas et misericordia subsequentur me, omnibus diebus vitae me. Et inhabitabo in domo Domini, in longitudinem dierum. Lectura de la carta del apóstol San Pablo a los Filipenses. Hermanos, nosotros somos ciudadanos del cielo, de donde aguardamos un Salvador, el Señor Jesucristo. Él transformará nuestro cuerpo humilde según el modelo de su cuerpo glorioso, con esa energía que posee para sometérselo todo. Así pues, hermanos míos, queridos y añorados, mi alegría y mi corona, manteneos así en el Señor, queridos. Verbum Domini. Прогучала другое чытанне з паслання святога апостола Паўла да філіпянаў, якое можна скараціць гэты фрагмент такім чынам. Езус Христус з'яўляецца найбольшую каштоўнасцю. Але што было для мяне набыткам, тое дзеля Хрыста я палічыў стратай паводле мэты, імкнуўся да ўзнагароды высокага паклікання Божага ў Хрысце Езусе. Цяпер гучыць спеў «Алелуя», пасля якога таксама прачытаюць Євангелле, фрагмент з Євангелля паводле святого Яна.
Dominus vobiscum. Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Читання са святого Євангелія паводле Яна. Дыякан цяпер аказвае амбону з Бібліяй і неўзабаве распачне цытаванне святога пісьма. Cum manifestasset se Iesus discipulis suis, e prandissen cum eis, dicit Simoni Petro Iesus, Simon Ioannis, diligis me plus. Калі ж яны паснедалі, Езус кажа Симону Петру: «Симоне, сын Яна, ці любіш ты мяне больш, чым яны?» Той адказаў яму: «Так, пане, ты ведаеш, што я люблю цябе». Езус кажа яму: «Пасі ягнятаў маіх». І зноў кажа яму другі раз: «Симоне, сыне Яна, ці любіш ты мяне?» Ён адказаў: «Так, пане, ты ведаеш, што я люблю цябе». Езус кажа яму: «Пасі авечак маіх». І сказаў яму трэці раз: «Симоне, сыне Яна, ці любіш ты мяне?» Пётр засмуціўся, што трэці раз спытаўся ў яго: «Ці любіш ты мяне?» І сказаў: «Пане, ты ўсё ведаеш. Ты ведаеш, што я люблю цябе». Езус кажа яму: «Пасі авечак маіх». Сапраўды, сапраўды, кажу табе, калі ты быў маладзейшы, то падпяразваўся сам і хадзіў, куды хацеў. Калі ж састарэеш, то высягнеш рукі свае, і іншы падпяража цябе і павязе, куды не хочаш. Пагаварыў так, каб зазначыць, якой смерцю той уславіць Бога. Пасля гэтых словаў кажа яму: «Ідзі за мною». Гэта слова Пана. Дыякан забраў Евангелле з амбоны і ў суправаджэнні міністрантаў, клерыкаў з кадзілам і свечкамі сыходзіць з прэзбітэрыю. Цяпер кардынал Джованні Баттіста Рэ будзе чытаць гамілію, казанне на італьянскай мове. Attorno alle sue spoglie mortali, col cuore triste, ma sorretti dalla certezza della fede che ci assicura che l'esistenza umana non termina nella tomba, ma nella casa del Padre, in una vita di felicità che non conoscerà tramonto. A nome del Collegio dei Cardinali saluto
ringrazio tutti i presenti. Con intensità di sentimento rivolgo un differente saluto e un vivo ringraziamento ai numerosi capi di Stato, ai capi di governo, alle delegazioni ufficiali venute da numerosi paesi ad esprimere affetto, venerazione e Пакуль stima кардинал Джованні Батиста Ре verso на il італійській Papa мові che ci ha lasciati. развітваецца з папам Францішкам, а таксама вітае афіцыйныя дэлегацыі. Вось мы бачым прэзідэнта Аргентыны Хавьера Мілея. Памятаем, што папа Францішак паходзіць з Аргентыны, ён аргентынец. Што цікава, нават падчас сваіх апостальскіх падарожжаў стараўся не карыстацца пашпартам Ватыкану, але карыстаўся дакументамі аргентынскімі. І такім чынам таксама даваў знак пашаны для сваёй радзімы. La sua ultima immagine, che rimarrà nei nostri occhi e nel nostro cuore, è quella Гэтае di чытанне, domenica якія былі scorsa, абраныя сёння, solennità фрагменты di Pasqua. з Бібліі, мне падаецца, яны акурат Papa адмыслова Francesco, пасуюць для пантыфіка, для папы, бо яны звязаныя з жыццём апостала Пятра, звязаныя з ягоным пакліканнем, і таксама памятаем, што папа рымскі гэта паводле таксама традыцыі ўяўлення каталіцкага касцёла, гэта наступнік святога Пятра. Scendere in questa piazza per salutare dalla Papa Mobile scoperta Спадар Пётр, калі вось таксама звяртаем увагу на першае чытанне, на другое чытанне, на Евангелле, чаму менавіта ўсё ж такі вось жыццё святога Пятра настолькі як бы істотнае для пантыфікаў, чаму менавіта прыклад апостала Пятра перадусім заўсёды перад вачыма, калі гавораць пра жыццё папы? No, tak jak wy sami skazali, swój rodowód papy rzymskie wiedуть od Piotra, apostola Piotra. No, ale tu jest inne, głębsze wymierzenie, bo życie, dziejność świętego apostola Piotra pokazuje no, wielmi składany moment. Święty Piotr to człowiek paradoksów. Ось само Євангелія, яке було прочитане, воно і про любов, але так само і про здраду, докладніше про любов, яка накриває або закриває здраду. Бо це потройне питання, чи ти любиш мене, чи любиш мене великою любов'ю. Там за третім разом інше слово використовується. І за третім разом Петр засмутився, бо пригадав це потройне одречення, тоді, коли він вельми спужався. Такий чоловічий момент. І 3 рази одрокся від Христа. Тоді, коли, пробачте, Ісус був арештований. Тому тут підбор цих читань, видать, має показать свой особливый драматизм и любого папы, у прywatności папы Францішка. Вельми легко критикувати того чи іншого папу, в випадку папи Францішка особливо легко, коли хтось захоче. Але за гэтым може ховатися певний такий драматизм місії. Папа Францішак гэта першы пантыфік з паўднёвай Амерыкі і першы нееўрапеец, бадай пасля 4-го стагоддзя, які менавіта займаў пасаду на троне святога Пятра. Адметна таксама, што ён першы папа-езуіт і таксама першы з 19-го стагоддзя папа, які належыць да нейкага ордэну. Бачым, што Францішак шмат у якіх аспектах сапраўды быў першым і, падаецца, стараўся быць у нейкай ступені рэвалюцыйным нават, так, падчас свайго пантыфікату. Прынамсі, вось гэтыя такія жэсты публічныя, датычныя, напрыклад, дапамогі бедным ці уласнага аскетычнага жыцця акурат найбольш згадваюцца, калі гаворым пра асабістае жыццё папы у Ватыкане. Ну, я бы не сказаў, што стараўся быць рэвалюцыйным, напэўна, не ставіў мэты, каб нешта вывернуць, там перавярнуць альбо радыкальна змяніць. На мой погляд, стараўся быць самім сабой. Мінімум гэтага фармальнага гарсету, которым любая асоба на высокай пасадзе аточана.
максимум слухання свайго сэрца. Ну і відаць, яго сэрца вось кіравалася ў першую чаргу там, дзе галеча, бядота, там, дзе войны, несправядлівасць, кровапраліцце, бежанцы, которые шукаюць пэўнага паратунку ад канфліктаў, бо гэта значная частка тых, хто уцякаюць з тых месцаў, дзе ёсць кровапраліцце. Хоць, канешне, ведаем, што карціна больш скамплікаваная, але гэта не цяпер з'яўляецца тэмай. Ва ўсякім разе, папа, на маю думку, перадусім стараўся быць сабой з усімі сваімі плюсамі і мінусамі. Калі кажам таксама пра мінусы, так як грамадства іх успрымала, вось вы згадваеце пра кровапраліццё, пра вайну. Мы бачылі, што ў сярод гасцей сёння на плошчы Святога Пятра таксама прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі. І памятаем таксама словы папы Францішка адносна вайны, якія часта былі неадназначнымі, калі ён наўпрост не казаў, хто з'яўляецца агрэсарам. Але, напрыклад, Владзімір Зеленскі сёння ёсць у Ватыкане, а Владзіміра Пуціна няма. Ягоны прэс-сакратар сказаў, што кіраўнік Расіі не збіраецца прыязджаць у Рым сёння. Навошта была патрэбная, на вашу думку, такая вось неадназначнасць з боку папы Францішка, калі мы кажам пра расійска-украінскую вайну? Ці гэта была нейкая дыпламатычная мэта, ці гэта хутчэй нейкае неразуменне, паколькі, можа, паходжанне папы, паколькі ён з Аргентыны, для яго, магчыма, гэта былі нейкія далёкія рэчы? Я бы паставіў інакш пытанне, што вынікнула б, у чым палепшылася б сітуацыя, калі б папа заняў адкрыта канфрантацыйную пазіцыю. Дапусцім, ён востра, рашуча асуджае, грыміць там на Пуціна, на яго атачэнне, або там на ўсю Расію за тое, што там Пуцін робіць. Ці ад гэтага вайна стала б менш кровапралітнай, ці яна спынілася б? Не спынілася б. Прадуктам такой пазіцыі было, па-першае, што ўжо Ватыкан аўтаматычна перастае быць, знікае перспектыва якога-кольвечы пасярэдніка, якога-кольвечы медыятара. Амаль, напэўна, пачынаецца пераслед католікаў унутры Расіі. Можа быць не масавы, можа быць кропкавы, аналагічны, як у Беларусі, альбо, можа быць, мацнейшы. Яшчэ больш праваслаўная супольнасць гуртуецца вакол вось гэтай ідэі імперскай Расіі. Мінусаў нашмат больш у выпадку адкрыта канфрантацыйнай пазіцыі. Гэта варта разумець, што тая псіхалагічная палёгка, которую хтосьці мог бы спазнаць, што ага, вось чарговы такі важны чалавек так адкрыта накрычаў там на Пуціна, ну вось, бачыце, чарговае пацвярджэнне, што Пуцін робіць кепска. Ну добра, гэта некалькі хвілін псіхалагічнай палёгкі, а пазней месяцы, гады тых пабочных кепскіх наступстваў, которые вынікнулі б з гэтай канфрантацыйнай пазіцыі. Не з'яўляецца ролю Ватыкана грымець, публічна спрачацца з дэспатамі. На тое ёсць іншыя, больш моцныя, тыя, которые валодаюць эканамічнымі, мілітарнымі вагарамі, хоць і ў іх выпадку не заўсёды гэта можа быць апраўданым. Згадваем стаўленне папы Францішка да Беларусі ў 2013 годзе, калі ён толькі уступіў на трон Святога Пятра. Клаўдыя Гуджэротці, тагачасны нунцый апостальскі ў Менску, наведаў турмы і наведаў палітвязняў, у прыватнасці Мікалая Статкевіча, наведаў тады ў турме Алеся Бяляцкага і іншых палітзняволеных таго часу на даручэнне папы Францішка. І вядома, што пантыфік асабіста тады заклікаў рэжым Александра Лукашэнко, каб ён вызваліў палітвязняў з турмаў. І гэта быў публічным актам. Пазней, пасля 2020 года, падаецца, што Ватыкан нібыта інакш праяўляў інакш стаўленне сваё да рэжыму. Нунцый быў высланы ў Менск, і мы памятаем, што яшчэ былі людзі на вуліцах з белымі сцягамі, а нунцый паносіў з Лукашэнкам шампанскае. Справа чырвонага касцёлу, падаецца, таксама да апошняга часу не гучала ў нейкіх публічных пратэстах Ватыкану. Чаму так было?
Gamma dell'emergenza. Тут я трошки так думками зачепився за той раніший період. Może być wy lepiej pamiętacie, ale mnie wydaje się, że Klaudia Gucciarotti jeszcze do obrania papy Franciszka nawiedał politwiaźniów, zdaje się, Siewiaryńca i on nawiedał pod koniec 12 roku. Nie wiem, może być mnie troszkę pamięć podwodzić, ale тут mniejsze istotne. W wszelkim razie tyja rzecz, ale na pewno podczas pontyfikatu Franciszka szmat dzieje w tym napramku, kab białoruskie politwniewolone byli wyzwolone. Только тут невеличкая такая корректировка. Это ни нунциатура, ни Ватикан не имкнулись это публично афишевать. Было бачно, что яны отдавали перевагу такой меньш публичной, непубличной дыпламатыі. Гэта ўжо пад прэсінгам, з таго, што памятаю, пад прэсінгам сродкаў масавай інфармацыі нунциатура прызнала, пацвердзіла, што так папа асабіста хадайнічаў об вызволении политвязнёў. 2020 год, пасля таго, што пачало дзеяцца, Ватыкан і пасланнікі Ватыкану, тут не толькі нунцый займаўся гэтай справай, але таксама і Клаўдія Гуджаротці, і кардынал Галахер. Цвяроза ацэньвалі сітуацыю, сітуацыя кардынальна змянілася. Я моцна перакананы, што на непублічным узроўні працягвалася і працягваецца праца у тым напрамку, каб цалкам змяніць сітуацыю. Гэта не ў сілах Ватыкана, гэта не ў сілах нават там штатаў ці ўсяго захада разам узятага. Поэтому недарэчным было б чакаць ад Ватыкана, што ён будзе займацца, напрыклад, зменай рэжыму ці там дэмакратызацыяй Беларусі. Гаворка ідзе пра такія кропкавыя, частковыя палёгкі, которые можна прынесці і католікам, і ў цэлым грамадству, альбо канкрэтным людзям, которые зазнаюць пераслед. Перакананы, што на такім непублічным узроўні гэтая праца вядзецца. Схільны лічыць, што яна далёка не ў такім лагодным ключы вядзецца, так як гэта выглядае з публічных заяваў. Можа быць, не хацеў бы занадта дэталёва разгортваць гэтыя думкі, каб не нашкодзіць. Але адзінае, што у чым я перакананы, што калі ёсць нейкі метад у гэтай жудаснай сітуацыі для Беларусі палепшыць, то зноў жа шлях адкрытай канфрантацыі быў бы контрпрадуктыўны, папросту перакрэсліў бы тыя шансы, которые, калі і засталіся, то могуць быць яшчэ выкарыстаныя. Гэта таксама сведчыць пра характар тых, хто кіруе ў Беларусі, тых, хто кіруе таксама ў Расіі, калі апостальская сталіца такога кшталту палітыку вядзе і вымушаная таксама вельмі асцярожна падбіраць словы ў афіцыйных камунікатах. Гэта проста чарговае сведчанне, што ў Мянску і ў Маскве сядзяць дэспаты. Аднак, спадар Пётр, мы ведаем, што пантыфікат Францішка сапраўды, зважаючы на публічныя заявы папы, зважаючы на заявы дыпламату апостальскай сталіцы, часта быў незразумелы для людзей з нашага рэгіёну, прытым цікава не толькі для беларусаў, але нават тут у Польшчы, дзе моцны касцёл, для палякаў таксама і ва ўкраіне суседняй. Часта святары, біскупы былі вымушаныя тлумачыцца за папу, тлумачыць ягоныя словы і пра вайну перадусім. Ці такія рэчы ўсё ж такі, ці яны не падрываюць аўтарытэт самога касцёла сярод вернікаў, але што важна таксама і сярод людзей, якія, можа, не веруючыя, але маюць нейкія агульнагуманныя каштоўнасці, прыглядаюцца да таго, а што найвялікшая хрысціянская арганізацыя кажа наконт нейкай сітуацыі. Так як я выказаў думку ў цэлым пра папу, пра яго асабовасць, тое, што ён імкнуўся быць самім сабой. І гэта мела свае плюсы і мінусы, таксама і некаторыя заявы, которые робяцца не шаблонна, робяцца спантанна, зноў жа маюць свае плюсы і мінусы. Можам
зноў жа так параўнаць гэтыя выказванні з такімі выказваннямі прынятымі, агульнапрынятымі там у Еўропе да пэўнага часу у Штатах, хоць вядома, што ў часы Трампа гэта кардынальна змянілася, але которые такія правільныя фразы, яны 10 разоў як бы там узважаныя, пакуль яны будуць агучаныя там тым ці іншым палітычным лідарам, асабліва там на высокіх пасадах. Ну, але ці яны маюць нейкую такую спраўчую ролю, ці яны лепшыя, чым часам не да канца прадуманыя, але спантанныя словы. Не ўпэўнены, што тут зноў жа ёсць плюсы і мінусы. Мінусам ёсць тое, што сапраўды з'яўляецца рызыка таго, што пэўныя, што неразважлівыя пэўныя словы могуць быць прамоўленыя. Ну, тут добра было б ужо канкрэтныя выпадкі разглядаць, але дапускаю, што на працягу гэтых 12 гадоў і па такіх геапалітычных, скажам, там пытаннях, і па пытаннях там звязаным з дактрынай, з унутраным жыццём касцёла, што яны цалкам магчыма з'яўляліся ў папы Францішка. Вось, гэта калі яны мелі б падарваць ужо там аўтарытэт касцёла ці папства, то перакананы, што ад самога гэтага аўтарытэт не падарвецца. Разам з тым, нельга сказаць, што Беларусь зусім была абдзеленая увагай на працягу 12 гадоў пантыфікату папы Францішка. Варта згадаць, што ў нашай краіне з'явілася 6 новых каталіцкіх біскупаў. Гэта і сучасны мітрапаліт Менска-Магілёўскі, арцыбіскуп Юзеф Станеўскі, гэта біскуп Олег Буткевіч з Віцебскай дыяцэзіі, біскуп Юры Касабуцкі, які дапамагае біскупу Менска-Магілёўскай архідыяцэзіі, біскуп Уладзімір Гуляй, які ўзначальвае гарадзенскую дыяцэзію, дапаможны біскуп Пінскай дыяцэзіі Андрэй Зноска і біскуп Александр Яшэўскі, яшчэ адзін дапаможны біскуп Менска-Магілёўскай архідыяцэзіі. То бок бачым, што апостальская сталіца ўсё роўна дбала аб такім абнаўленні і аб такой структуры, захаванні структуры. Я бы сказаў, больш 100% дзейных біскупаў Беларусі яны прызначаныя папам Францішкам, то бок у параўнанні з 2012 годам 100% дзейных біскупаў замененыя. З усёй павагай да тых, што працавалі да гэтага часу, прыватнасці надзвычай заслужаны для Беларусі арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевіч, ну і ўсе астатнія дужа заслужаныя, але тут бачна так, што па-першае, касцёл Беларусі быў у полі ўвагі папы Францішка, яго прадстаўнікоў. Ну і што гэтая, скажам так, кадравая палітыка была скіравана на тое, што, я так агульна скажу, не буду зноў жа ўваходзіць у дэталі, але у напрамку таго, каб епіскапат быў больш укарэненым у беларускую нацыянальную культуру, з моцным духоўным хрыбтом, з пэўнай грамадскай уразлівасцю. Я ведаю, што тут маглі б з'явіцца засцярогі, што пэўных рэчаў не бачна, там хтосьці можа праз прызму палітычнай пазіцыі будзе ацэньваць гэты духоўны хрыбет, але тут агульна толькі заўважу, што гэтым палітычным вымярэннем выпадку рэлігійнай інстытуцыі гэта не абмяжоўваецца, не з'яўляецца асноўным крытэрыем. Спадарства, скончылася казанне, якое прамаўляў кардынал Джованні Батыста Рэ, які ўзначальвае сённяшнюю святую імшу за спачылага пантыфіка папу Францішка. Неўзабаве мае быць вызнанне веры, а таксама малітва вернікаў. І сёння яна будзе прачытаная адразу на некалькіх мовах. Сярод іншага будзе там і мова нашых суседзяў палякаў, будзе таксама ангельская мова, китайская мова і таксама іншыя мовы. Preghiamo Dio nostro Padre, che oggi ci ha riuniti per celebrare il mistero pasquale del suo Figlio unigenito nelle esequie del pastore della Chiesa universale, perché lo accolga nella sua eterna pace e gioia e trasmisca ogni bene alla Chiesa e al mondo.
pour le pape François défunt, afin que le prince des pasteurs, qui vit toujours pour intercéder en notre faveur, l'accueille avec bonté dans son royaume de lumière et de paix. Dominum decretemur, من أجل كنيسة الله المقدسة لكي تبقى أمينة لرسالتها وتكون خميرة تجدد في المسيح للعائلة البشرية. Dominum decretemur, pelos povos de todas as nações, que praticando incansavelmente a justiça, possam estar sempre unidos no amor fraterno e busquem incessantemente o caminho da paz. Dominum decretemur, Módlmy się za zmarłych papieży i za tych wszystkich, którzy w Kościele głosili Ewangelię oraz pełnili posługę kapłańską. Niech dostąpią udziału w liturgii niebieskiej. Dominum decretemur, für alle verstorbenen Gläubigen, dass sie in das Himmelreich eintreten dürfen. Dominum decretemur,请为团聚在此的我们祈祷，愿在庆祝神圣奥界后，我们有朝一日能蒙基督召叫，进入他光荣的国度。Dominum decretemur, O Dio nostra salvezza, ascolta noi che ti supplichiamo. Гэта была insieme малітва con la верных, Beata і яе прачыталі адразу на некалькіх мовах. Розныя інтэнцыі, спачатку па-французску, потым па-арабску, па-партугальску, па-польску, па-нямецку і па-кітайску. Тое, што малітва прагучала на розных мовах, на мовах нават з розных кантынентаў, акурат сведчанне паўсюднасці каталіцкага касцёла. Я асабіста згадваю дні моладзі сусветныя ў 2016 годзе, калі папа Францішак наведваў Польшчу, Кракаў. Там было да 1,5 мільёна пілігрымаў з усяго свету. І што цікава, на галоўнай святой імшы, дзе была свайго кшталту прэзентацыя кожнага кантыненту, вось акурат падчас малітвы вернікаў выбралі мову, адну мову для кожнага кантыненту. Што цікава, для ўсёй Еўропы тады выбралі беларускую. І акурат вось такі быў моцны знак і ад папы Францішка, і ад арганізатараў тут у Кракаве, што яны вырашылі да ўзроўню вось сусветнага, каб падняць беларускую мову, каб менавіта мова нашая прэзентавала тады ўсю Еўропу. Цяпер распачынаецца эўхарыстычная літургія. Мы бачым, як дыякан, а таксама святары рыхтуюць келіх. Таксама неўзабаве на алтар трапіць гостыя, хлеб, а таксама віно з вадою. Пазней будзе акаджэнне алтара і ўжо неўзабаве найважнейшая частка кожнай літургіі – гэта перамяненне хлеба і віна ў цела і кроў Хрыста. Вялікая колькасць людзей сабралася сёння на плошчы Святога Пятра. Паводле паведамлення ў Рыму, там сёння больш за 200 000 чалавек, якія ўдзельнічаюць у гэтай пахавальнай святой імшы і моляцца за спачылага пантыфіка. Традыцыйна на такога кшталту жалобнай урачыстасці ў Рыме
прыязджаюць людзі з усяго свету, і часта можна пабачыць над галовамі вернікаў розныя сцягі, таксама сцягі розных дзяржаваў з розных кантынентаў. Кардынал Джованні Батыста Рэ цяпер узносіць малітву і ахвяроўвае менавіта хлеб і віно. Неўзабаве распачнецца найважнейшая частка літургіі, то бок перамянення хлеба і віна ў цела і кроў Хрыста. Сёння у літургічным календары велікодная субота, то бок працяг яшчэ ідзе святкавання Вялікадня і актавы, але мы бачым, што святары, біскупы, кардыналы, прысутныя на літургіі сёння, маюць чырвоныя арнаты, чырвоныя стулы, гэта вось такія поясы, якія маюць каталіцкія святары на шыі. І чырвоны колер спадар Пётр звычайна ж найчасцей абазначае пакутніцтва, але не толькі. Ну так, пакутніцтва і любоў. Любоў Бога, таксама любоў, которая павінна быць уласцівай супольнасці Касцёла. Але перадусім гэта сімвал мучаніцтва, бо каталіцкай, хрысціянскай, агульнахрысціянскай традыцыі гэта мучаніцтва, асабліва першых стагоддзяў хрысціянства, лічыцца такім асноватворным для хрысціянства, для сведчання аб Евангеліі Хрыста. Калі вось гэтыя калоны святароў выходзілі тут да алтара, і мы бачым вось людзей, некаторыя маюць толькі вось гэтыя стулы, то бок такія поясы уздоўж альбаў, то бок такіх белых аблачэнняў, і мы бачылі гэтыя родныя для нас беларусаў чырвона-белыя колеры. Так, я адразу такая асацыяцыя ўзнікла, што тут мора белы-чырвона-белых элементаў. Ну, зрэшты, прыгадваю з гэтай нагоды маё першае закаханне ў беларускую нацыянальную ідэю. Гэта тады, калі я у пазняка ў 90-е гады прачытаў, што белы-чырвона-белы колер вось сімвалізуе кроў і ваду Ісуса Хрыста. Гэта да мяне так моцна прамовіла, што моцна паўплывала на станаўленне такога беларускага нацыянальнага патрыятызму. Не дзіўна, таму што часта ў касцёлах мы бачым выявы альбо фігуркі Езуса Хрыста з такім сцягам, чырвоны крыж на белым фоне, альбо часта гэта ўвогуле толькі ў выглядзе стужак, акурат у такім парадку, бело-чырвона-белым, бо гэта колеры уваскрасення Хрыста. Так, бо ёсць адмысловая кампазіцыя колераў, так, гэта чырвоны крыж на белым фоне, гэта і ёсць сцяг з мёртвых паўстання, перамогі над смерцю, перамогі над злом, перамогі над рэпрэсіямі, бо менавіта з мёртвых паўстання Ісуса Хрыста адбылося пасля такога у значнай ступені палітычнага пераследу, які ён зазнаў, хоць палітыкам не быў. Цяпер кардынал Джованні Батыста Рэ разводзіць рукі ды прамаўляе малітву над дарамі, на заканчэнне якой людзі адкажуць «Амен». Пан з вамі і з духам тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Nos tibi sempre tubique gratia sagere, Domine, Sante Pater, Omnipotens Eterne Deus, per Christum Dominum nostrum. In qua nobis spes beate resurrectionis expulsi. Цяпер кардынал чытае прэфацыю, гэта малітва, якая папярэднічае спеву «Святы, святы, святы». Tui sei in infidelibus, Domine, vita mutatur non tollitur, el dissoluto terrestris uius incolatus domo, eterna in celis habitatio comparatur. Et ideo
Неўзабаве распачнецца найважнейшая частка святой імшы, менавіта перамянення хлеба і віна ў цела і кроў Хрыста, калі ўся плошча асаблівым чынам замрэ, будзе ўслухоўвацца ў кожнае слова, якое гучыць з-за алтара. Цяпер гучыць спеў на лацінскай мове «Sanctus, Sanctus, Sanctus», у перакладзе «Святы, святы, святы, Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй, гасанна на вышынях. Благословлены той, хто прыходзіць у імя Пана, гасанна на вышынях». Зараз распачнецца эўхарыстычная малітва, гэта будзе трэцяя эўхарыстычная малітва, якую аддаюць перавагу ў нядзелі і ў святы. Калі гэтая малітва выкарыстоўваецца ў іншых за памерлых, можна ўжываць спецыяльную формулу за памерлага, якая змешчана ў адпаведным месцы. Таксама акцэнт ставіцца на дзеянне Духа Святога ў дзеях збаўлення, яго прысутнасць і ролю ў справаванай эўхарыстыі. Спадарства, калі распачнецца менавіта эўхарыстычная малітва, мы пакінем святую імшу без каментара, вось гэта найважнейшы момант літургіі, і потым вернемся. Гэтая частка будзе, як і ўся святая імша, на лацінскай мове, аднак пасля эўхарыстычнай малітвы мы таксама яшчэ вернемся з каментарамі. Vere Sanctus es Domine, et merito te laudat omnis ac te condita creatura, quia per Filium Tuum, Dominum nostrum Iesum Christum, Spiritus Sancti operante virtute, vivificas et sanctificas universa, et populum Tuum congregare non desinis, ut a solis ortu usque ad occasum, oblatio mundo oferatur nomini Tuo. Supplices ergo te Domine deprecamur, ut ec munera quae tibi sacranda deturimus, et odem spiritus sanctificare digneris, ut corpus et sanguis fiant Filii Tui Domini nostri Iesu Christi, cuius mandato ec mysteria celebramus. Ipse enim, in qua notte tradebatur, accepit panem, et tibi gratias agens benedixit, fregit, dedique discipulis suis dicens. Accipite et manducate ex hoc omnes. Hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo, postquam cenatum est, accipiens calicem, et tibi gratias agens benedixit, dedique discipulis suis dicens. Accipit et bibit ex eo omnes, hic est enim calis sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum, hoc facite in meam commemorationem. Mysterium Fidei. Memore sigitur Domine, eius dem Filii Tui salutifere passionis,
nec non mirabilis resurrectionis et ascensionis in celum, sed prestolantes alterum eius adventum, offerimus tibi gratias referentes, hoc sacrificium vivum et sanctum. Respice quesimus in oblationem ecclesiae Tue, et a nosem ostiam, cuius voluisti immolatione placari, concede, ut qui corpore et sanguine Filii Tui reficimur, Spiritus eius Sancto repleti, unum corpus et unus spiritus inveniamur in Christo. Ipse nos tibi perficiat munus aeternum, ut cum electis tuis hereditatem consequivaleamus, in primis cum Beatissima Vergine Dei Genetrice Maria, cum Beato Iosef eius sponso, cum Beatis Apostolis tuis et gloriosis martiribus, et omnibus sanctis, quorum intercessione perpetuo apud Te confidimus adiuvari. Ec ostia nostre reconciliationis proficiat, quesumus Domine, ad totius mundi pacem atque salutem. Ecclesiam Tuam, pellegrinantem in terra, in fide et caritate firmare digneris, cum episcopali ordine et universo clero, et omni populo acquisitionis Tue. Votis huius familiae, quam tibi astare voluisti, ad esto propitius. Omnes filios Tuos ubique dispersos, tibi clemens pater miseratus coniunge. Memento famuli Tui, Pape Francisci, quem ad Te ex hoc mundo vocasti, concede, ut qui completatus fuit similitudini mortis Filii Tui, simul fiat et resurrectionis ipseus. Quando mortuos suscitabit in carne de terra, et corpus humilitatis nostre configurabit corpori claritatis sue, sed et fratres nostros defunctus, et omnes, qui tibi placentes, ex hoc seclo transierunt, in regnum Tuum benignus admite, ubi fore speramus, ut simul gloria Tua perennite satiemo, quando omnem lacrimam absteges ab oculis nostris, qui a Te secuti es, Deum nostrum videntes, tibi similes erimus, cuncta per saecula, et Te sine fine laudabimus, per Christum Dominum nostrum, per quem mundo bona cuncta lageris. Per ipsum et cun ipso et in ipso, est ibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Preceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Цяпер распачынаецца брат камуніі, на пачатак малітва «Ойча наш», якую таксама спяваюць на лацінскай мове. «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога». Бачым, як вернікі таксама раскладаюць рукі, падобна як святары, і на плошчы Святога Пятра цяпер больш за 200 000 чалавек, якія вырашылі такім чынам вырашылі развітацца з папам Францішкам, са спашылым пантыфікам. Неўзабаве распачнецца
абрад удзялення святой камуніі, альбо, кажучы, у такой усходняй больш традыцыі удзялення святога прычасця. А пасля гэтага і пасля благословенства непасрэдна святая імша скончыцца і будуць наступныя жалобныя урачыстасці, звязаныя з пахаваннем папы Францішка. Бо твоё валадарства і моц і хвала навекі, спяваюць вернікі на лаціне. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просім, не зважай на грахи наші, але на віру Костьолу Твоєго. І будь ласкавий, згодна з Твоєю волею, а дарись його супокоєм і єдністю, який живеш і владариш на віки вічні. Амен. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами і з духом Твоїм. І радайце ближньому знак спокою. Бачым, як святары, а таксама вернікі адно аднаму перадаюць знак супакою. Гэта найчасцей рукапацісканне, можа быць таксама абдымак. Пасля часоў ковіду нярэдка вернікі проста схіляюць галаву ў дачыненні у кірунку іншага. Вось паказваюць таксама сусветных лідараў. У прыватнасці цяпер прэзідэнт ЗША Дональд Трамп цісне руку прэзідэнту Францыі Эммануэлю Макрону. І гэта хіба не толькі знак спакою, бо рукапацісканне было доўгае. No tak, to ciekawy taki moment, bo многие z tych delegacji nie zjawляюцца katolikami, nie zjawляюцца верующими, ale właśnie pełne gesty nabywając takie wymierzenie i człowiecze, i może być nawet polityczne. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, Ягнець Божий, який береш на себе грахи світу, змилуйся над нами і одари нас супокоєм. Співають тепер вірники на площі Святого Петра. Неузабаве розпочнеться уділення Святої Комунії, Святого Причастя. Beati qui a cena mani vocati sunt. Domine, non sum dignus. Вось Ягнець Божий, вось той, хто бере на себе грахи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. І люди адказують: «Пане, я не варты, каб ти увайшов до мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўленая душа моя». Цяпер будзе абрад узялення Святой Камуніі, які можа працягнуцца сапраўды доўга. Мы бачым, што на плошчы велізарная колькасць вернікаў, велізарная колькасць людзей, якія прыйшлі развітацца з пантыфікам. І узяленне Святой Камуніі сапраўды можа заняць працяглы час. Бачу, што таксама адзін з дыяканаў падышоў да лавак, дзе сядзяць прэзідэнты, лідары краінаў свету, вось у прыватнасці прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда таксама падыходзіць да Святой Камуніі. Прычасце ўдзяляецца каталікам, якія выканалі пэўныя ўмовы, перадусім не маюць на сабе цяжкага граху і былі нейкі час таму у споведзі. Варта таксама ўвогуле патлумачыць, калі мы кажам пра святую імшу, найважнейшае набажэнства ў каталіцкім касцёле, адкуль яно паходзіць і чаму менавіта гэта самая, скажам так, важная частка ўвогуле ў жыцці касцёла.
у Вялікі чацвер перад смерцю на крыжы Езус Хрыстус сабраў сваіх апосталаў на таемную вячэру, дзе перамяніў хлеб і віно ў сваё цела і кроў і сказаў ім: ешце і піце. І гэтыя словы таксама сёння гучалі падчас еўхарыстычнай малітвы. І менавіта кожная святая імша — гэта перамяненне хлеба і віна ў цела і кроў Хрыста, і таксама ўспамін мукі Хрыстовай, ўспамін мукі Хрыстовай, ўспамін збаўлення чалавецтва ў каталіцкім касцёле. Вядома, што папа Францішак, яго цела не будзе пахаванае ў базыліцы святога Пятра, і гэта таксама свайго кшталту феномен. Ранейшыя папы, як правіла, ўсё ж такі апошнім часам хаваліся менавіта ў гэтай святыні. Але папа Францішак на месца спачыну свайго цела выбраў іншы храм. Гэта базыліка Маці Божай Вялікай з італьянскай мовы Санта-Марія Маджоре, якая таксама з'яўляецца адной з 4 папскіх базылік. І туды будзе труна з целам Францішка перавезеная пасля святой імшы. Менавіта там, у гэтай базыліцы Санта-Марія Маджоре, да труны маюць падысці яшчэ людзі бяздомныя, людзі бедныя і нават вязні. Гэта таксама своеасаблівы знак спачылага папы, увагі да такіх, можна сказаць, часта маргіналізаваных частак грамадства. Адметна, што папа Францішак — гэта першы езуіт на пасадзе, на троне святога Пятра, які знаходзіцца, і вось гэтая базыліка, якую абраў папа для свайго пахавання, мае асаблівае значэнне для езуіцкага ордэну, бо менавіта там сваю першую святую імшу, літургію адслужыў Ігнацый Лайола, заснавальнік ордэну езуітаў. Калі ж кажам пра езуітаў, то цяпер у Беларусі, наколькі я ведаю, няма братоў езуітаў, няма нейкай такой арганізаванай супольнасці, але некалі, калі глядзець гісторыю Вялікага княства літоўскага, то адзін практычна з галоўных ордэнаў, які займаўся адукацыяй нашых продкаў. Ордэны былі вельмі прадстаўленыя на нашых тэрыторыях. Там дамініканскага ордэну кляштару было, наколькі памятаю, 50-51 на тэрыторыі цяперашняй Беларусі. Пра езуітаў таксама там у лічбах не ведаю, але таксама ведаем, што іх сістэма і адукацыі, душпастырства, яна была вельмі разгалінаваная, вельмі развітая. Сёння то структураў няма, але некалькі святароў езуітаў служыла і, здаецца, служыць, хоць тут не ведаю, можа быць, з увагі на спецыфіку сітуацыі нешта памянялася апошнімі гадамі. Будзем спадзявацца, што настануць іншыя часы. Пра гэтыя сувязі акурат і пра езуіцкі ордэн у гісторыі Беларусі варта згадаць, што нават катедра каталіцкая ў Менску, якая ёсць, гэта насамрэч так званы па-езуіцкі касцёл, бо гэта калісьці быў касцёл, ля якога быў кляштар менавіта братоў езуітаў. Калі кажам пра Беларусь, згадвалі мы спадар Пётр, што цягам свайго пантыфікату Францішак намінаваў 6 біскупаў. І вось усе актыўныя практычна біскупы на Беларусі — гэта тыя святары, якія былі вызначаныя папам Францішкам на гэтую годнасць біскупскую. Аднак неўзабаве, вось праз 2 тыдні пасля смерці папы, максімальна праз 3, мае сабрацца канклаў, які будзе абіраць новага пантыфіка, новага кіраўніка каталіцкага касцёла. І на гэтым канклаве ж не будзе ніводнага беларуса, бо ў нас няма ніводнага кардынала. Цяпер няма, так. Трошкі шкада, канешне, так, з чыста такога ўжо беларусацэнтрычнага гледзішча, скажем так. Вось ёсць затое прадстаўнікі з такіх краінаў, дзе яшчэ некалькі гадоў, ці там 10-15 гадоў назад ніхто не мог бы падумаць, што там будзе кардынал і кардынал-электар, выбаршчык, там, напрыклад, у Манголіі прызначаны, у Брунеі.
шэрагу іншых, Капо-Верде, там... Маленькие державы, такие маленькие державы. Католиков. Ну, Монголия, то это огромністая держава, але католікаў там гэта сярэднестатыстычная гарадзенская парафія. Так, лічыцца, што 1500. 1500 приблизно католікаў по всей краіне, а там ёсць кардынал свой. Поэтому тут палітыка, ну, так брыдка кажучы, альбо там спосаб узбагачэння касцёла альбо пашырэння прадстаўніцтва касцёла тут, ну, мае такую сваю спецыфіку. Калі паглядзець на апостальскія падарожжы, то бок афіцыйныя замежныя візіты, так гэта можна сказаць, шведскай мовай папы Францішка, то папа быў у нашых суседзяў у Польшчы, у Літоўскай рэспубліцы, у Латвіі. Таксама быў, калі мы глядзім на далейшых трошкі нашых тут суседзяў у Эстоніі. Што цікава, на Каўказе, у Грузіі, Арменіі, Азербайджане, дзе здавалася б, таксама, ну, калі берем працэнты, невялікая колькасць каталікоў у гэтых дзяржавах, а папа наведаў іх, і нават у Казахстане быў. У Беларусі, дзе жыве да 1,5 мільёна чалавек, якія вызнаюць сябе каталікамі ці належаць да касцёла, ніводзін папа яшчэ не быў пасля абвяшчэння незалежнасці. Чаму, спадар Пётр, чаму так атрымоўваецца, якая тут галоўная перашкода? Ну, тут, хутчэй за ўсё, тыя прыярытэты і тыя магчымасці, бо гэта сукупнасць фактараў, гэта і прыярытэты пантыфіка, і там лагістычныя часавыя магчымасці, ну і лакальны ўплыў. Тут у нейкай ступені пазіцыя праваслаўнай царквы, расійскай праваслаўнай царквы магла іграць ролю, ці сутнасную, ці рашаючую ролю, не ведаю. Гаворкі вяліся, Лукашенко некалькі разоў выражаў такое пажаданне, каб папа рымскі прыбыў. Акурат па гэтым пункце, хоць тут гэтаму чалавеку складана даваць веры, але па гэтым пункце схільны лічыць, што Лукашенко, хутчэй за ўсё, не меў бы нічога супраць. Ён сам, зрэшты, ездзіў у Ватыкан. Ну, так, ну, это толькі адна справа там самому паехаць і... Значыць, паехаць у Ватыкан, іншая справа пагадзіцца, каб прадстаўнік, кіраўнік каталіцкага касцёла прыехаў на такую важную для праваслаўнай, расійскай праваслаўнай царквы тэрыторыю. Ну, тут ёсць такія нюансы, можа быць, не будзем тут удавацца ў гэтай спекуляцыі, але не выключаю, што магла тут прычына быць і па баку самога папы Францішка, так як кажу, быў пэўны набор прыярытэтаў. Яскрава бачна, што прыярытэтам былі такія асабліва праблемныя часткі свету, ну, вы згадалі, там Каўказ, ён таксама не з'яўляецца самым праблемным. Афрыканскі напрамак, блізкаўсходні напрамак, гэта месцы там, дзе асабліва шмат пакутаў, шмат выклікаў, яны, напэўна, былі тут больш важнымі для папы Францішка. Тым больш, што папа Францішак паходзіць не з Еўропы, а з Аргентыны, і, магчыма, яму акурат пытанні нейкіх іншых кантынентаў, не еўрапейскага кантыненту, былі больш блізкія, і ён, можа, хацеў скарыстаць магчымасць свайго пантыфікату, каб звярнуць большую увагу на іншыя краіны. Ну, але што цікава, то на свой уласны кантынент і ў тым ліку сваю уласную краіну, Аргентыну. Ну, у Аргентыне ён і зусім ні разу не быў падчас свайго пантыфікату. У выпадку Лацінскай Амерыкі таксама там, з таго, што памятаю, не асабліва шмат было падарожжаў. Зрэшты, калі казаць пра прызначэнне кардыналаў, бо папа Францыск вельмі шмат новых кардыналаў прызначыў, на дадзены момант каля 80% кардыналаў гэта ім прызначаныя. Але не асабліва не было бачна таго, што з Лацінскай Амерыкі ён... Фаварытаў мае. Так, што там акурат адсотак кардыналаў там амаль не памяняўся. Таксама, як папа Францішак, калі прыехаў у Ватыкан, то перарваў пэўную традыцыю мінулых папаў малітваў на розных мовах менавіта ад імя Святога Яйца, так, бо ён стараўся і заўсёды маліўся па-італьянску, калі звяртаўся да людзей таксама, не пераходзіў на іншыя мовы, у тым ліку, напрыклад, на гішпанскую мову, родную для ягонай краіны Аргентыны. Сама своеасаблівы знак. Ну так, тут
некалькі там фактараў магло быць, ну але тут такі асабовасны фактар, бо тое, што Ватыкан, прыватнасці папа такі гаворыць на вельмі розных мовах, ну гэта стала такім адным з такім паказальнікаў папы Яна Павла II, ну ён па сваёй асабовасці, апрача таго, што быў інтэлектуалам, філосафам, то таксама вельмі любіў, папросту любіў вывучаць замежныя мовы. Гэта было яго такое выдатнае хобі, гэта добра атрымлівалася. Можа, не так дасканала, як у ідэалізаваным апісанні выглядае, бо я чуў, што прадстаўнікі некаторых там краінаў давалі сігналы, што, можа быць, ён не гаварыў бы на гэтай мове, здаецца, там французы, которые дуже уразлівыя на правільнасць сваёй мовы, то там чуваць былі галасы, што там, ну, нехай можа не гаворыць на французскай мове, бо, ну, зразумела, як бы ўсё ж такі, як бы здольным чалавек не быў, то так перфектна вывучыць агромністую колькасць моваў немагчыма, поэтому тут зразумела, што не ўсё было дасканалым. Ну, але ўжо папа Бенедыкт XVI пачаў так адыходзіць ад гэтай практыкі Яна Павла II, ну і папа Францішак ужо вырашыў, што ёсць пэўны такі набор моваў, калі трэба, то хтосьці праз перакладчыка паслухае ці даведаецца. Наконт таксама візіту папы, тое, што вось мы абмяркоўвалі некалькі хвілінаў таму, арцыбіскуп Дамінік Грушоўскі, былы нунцый у Беларусі, некалькі гадоў таму публікаваў кнігу ўспамінаў сваёй такой дыпламатычнай касцельнай дзейнасці. І вось свой побыт у Менску ён згадваў таксама, што ў Беларусі вельмі хацелі і каталіцкія вернікі, і каталіцкае духавенства, і што цікава, нават рэжыму Лукашэнкі вельмі хацелі, каб папа тады яшчэ Ян Павел II прыехаў у Менск. Аднак у Ватыкана ёсць, скажам так, абавязковыя 3 пункты, чаму ці папа можа паехаць у нейкую краіну, ці не можа. Першы пункт — гэта запрашэнне ад мясцовых каталікоў, ад іерархіі. Ну, відавочна, ніякіх перашкодаў тут няма. Другі пункт — гэта афіцыйнае запрашэнне на ўзроўні кіраўніцтва краіны, свецкіх уладаў краіны. І тут нават у выпадку Беларусі бачым, што хутчэй за ўсё не было нікага супраціву. Але трэці пункт — гэта абавязковая згода дамінуючай канфесіі ў гэтай краіне. У нашым выпадку гэта дамінуючая канфесія праваслаўя у структуры расійскай праваслаўнай царквы, і вось менавіта паводле ўспамінаў арцыбіскупа Дамініка Грушоўскага гэта сталася такім камянём, што, на жаль, ніводзін папа так і не прыехаў у Беларусь пасля 91-го году, бо праваслаўная царква проста не дазваляе, каб кіраўнік каталіцкага касцёлу прыехаў да сваіх вернікаў у нашу краіну. Так, ну, у выпадку Яна Павла II, то тут не дзіўна, бо гэта постаць, ну, асабліва знакавая, асабліва харызматычная, і яна мела вельмі моцнае такое геапалітычнае значэнне для Расіі, для расійскіх праваслаўных, для значнай часткі расійскіх элітаў. Я думаю, што, можа быць, менш засцярогаў было па выпадку Францішка альбо Бенедыкта XVI з боку праваслаўнай царквы. Карацей, дапускаю, што там маглі быць пэўныя шансы на тое, што праваслаўная царква дала б дабро, хоць тут цалкам магчыма, што ўжо па баку пантыфікаў гэта не было такім прыярытэтам. Спадарства, закончыўся абрад удзялення святой камуніі на святой імшы на плошчы Святога Пятра. Неўзабаве мы вернемся да трансляцыі з Рыму, але зараз хацеў бы яшчэ таксама падзякаваць спадару Пятру, які сёння завітаў у студыю Белсат, каб вось некалькі такіх каментароў агучыць адносна пахавання папы Францішка. І, спадарства, зараз вашай увазе сюжэт пра спачылага пантыфіка. 266-й кіраўнік каталіцкага касцёлу шмат у чым быў першым. Першы папа з Новага Свету, першы папа езуіт і першы з імем святога Францішка. Ён спрабаваў рэфармаваць касцёл, адкрываў яго для тых, каму шлях туды быў дагэтуль закрыты, прапагандаваў сціпласць.
Ён відавочна моцна адрозніваўся ад Бенедыкта, свайго папярэдніка, які быў значна большым традыцыяналістам. Таму я не ўпэўнены, што калі Бенедыкт пайшоў у адстаўку, усе чакалі, што раптам выберуць больш прагрэсіўнага папу. У гэтым бачылі адбітак ягонага лацінаамерыканскага мінулага. Хорхе Маріо Бергольо, гэта свецкае імя папы Францішка, нарадзіўся ў Буэнас-Айрэсе ў снежні 1936 года. У Аргентыне ягоныя бацькі апынуліся незадоўга да гэтага, уцёкшы з фашысцкай Італіі. У дзяцінстве Хорхе цяжка хварэў на пнеўманію. Каб выратаваць хлопца, лекарам давялося выдаліць яму частку лёгкага. Праз гэта запаленне лёгкіх, на якое папа Францішак перахварэў незадоўга да смерці, працякала асабліва цяжка. Аднак не хвароба прывяла яго да Бога. Будучы папа рымскі прызнаваўся, што гэта здарылася з ім у 17гадовым узросце, называў нават дакладны дзень 21 верасня 1953 года. Перад тым, як пайсці на вечарыну, я наведаў парафію, куды я збіраўся, знайшоў святара, якога я не ведаў, і адчуў патрэбу пайсці на споведь. Гэта было для мяне сустрэчай. Я зразумеў, што нехта чакаў мяне. Пасля споведзі я адчуў, што нешта змянілася. Я быў не той самы. Я пачуў нібы голас, заклік. Я быў перакананы, што павінен стаць святаром. Праўда, і тут Бергольо давялося прайсці доўгі шлях. Толькі ў 19 ён паступіў у семінарыю, а перад гэтым яшчэ паспеў папрацаваць выкідалам у начным клубе і дворнікам. У 22 ён канчаткова звязаў жыццё з касцёлам, уступіў у ордэн езуітаў. Ад езуітаў, папа езуіт, заўсёды чакаюць такой адкрытасці для свету, адкрытасці да розных складаных пытанняў. І Бергольо шчыра прытрымліваўся гэтых прынцыпаў. Для яго не былі чужымі галоўныя захапленні аргентынцаў – танга і футбол. І калі танцы пасля ўступлення ў ордэн ён закінуў, то за мясцовую футбольную каманду Сан-Лорэнса заўзеў усё жыццё. Уявіце сабе, для Сан-Лорэнса было неймаверна мець арцыбіскупа Буэнас-Айресу ў якасці чальца клубу. Для нас гэта была важная іерархія, для яго гэта было чыстае задавальненне. У 33 гады Бергольо пасвяцілі ў святары. Пасля гэтага ягоная касцёльная кар'ера развівалася імкліва. Ужо праз 4 гады ён узначаліў адну з мясцовых епархіяў. У гэты час у Аргентыне пачалася так званая брудная вайна. Вайсковая хунта, якая кіравала краіну ў 70-х-80-х, тысячамі выкрадала і забівала нязгодных. Падчас пропаведзяў у бедных раёнах схапілі і жорстка катавалі 2 святароў з епархіі Бергольо. Пазней ён адмаўляў абвінавачванні, што не папярэдзіў улады пра місіянераў і не спрабаваў вызваліць сваіх братоў з палону. Што праўда, сведчанняў ад людзей, якім будучы папа дапамог уратавацца ад пераследу хунты, было куды больш. Але сваю папулярнасць у Аргентыне ён заваяваў нават не гэтым. Ніводзін касцёльны кіраўнік не зрабіў больш для аргентынскіх фавелаў, чым Францішак у часы кіравання сталічнай епархіі. Калі ён стаў папам, гэта было вялікае хваляванне для нас, бо мы былі вельмі блізкія да яго ў папярэднія гады. Ён заўсёды быў вельмі блізкі да трушчобаў увогуле, па меншай меры тут, у Буэнас-Айрэсе. Ён будаваў школы, бальніцы і дамы для беднякоў. Быў першым біскупам Буэнас-Айрэсу, які адмовіўся ад шыкоўнай рэзідэнцыі і ездзіў на працу на грамадскім транспарце. Тады ж ён завёў традыцыю абмывання ног перад Вялікднём у бальніцах, турмах і дамах для дагляду старых. Тут жыве шмат бедных людзей, і ён шмат працаваў з урадамі, каб людзі, якія сапраўды былі ўразлівыя, маглі жыць лепш. І я заўсёды буду яму за гэта удзячная. У 2001-м тагачасны папа Ян Павел II зрабіў яго кардыналам і прызначыў працаваць у Ватыкан. Аднак і там Бергольо не адмовіўся ад аскезы і сваіх езуіцкіх звычак. Захаваў іх і на святым прастоле, як і любоў да футболу, і сувязь з буэнас-айрэскімі фавеламі. Праўда, толькі духоўную. За часоў пантыфікату Аргентыну Францішак так ні разу і не наведаў. Антон Бяздольны, Белсат. Сярод зацікаўленасцяў, можна сказаць, свайго кшталту прафесія ў папы не была пералічана яшчэ адна. Гэта тэлевядоўца. У нейкай ступені папа Францішак спачылы таксама наш калега, бо ён у свой час падрыхтаваў больш за 30 выданняў для аргентынскага тэлебачання, адмысловай праграмы пра веру, калі быў арцыбіскупам у Буэнас-Айрэсе, і нават потым атрымаў узнагароду ад аргентынскага тэлебачання. Я ж вітаю ў нашай студыі майго калегу Змітра Лупача, былога рэдактара каталіцкага весніка, спадар Зміцер. Дзякую, што прыйшлі сёння ў студыю Белсат. Дзень.
Мы ж таксама маем цяпер сігнал з Рыму. Там працягваюцца жалобныя урачыстасці. Цырымонія развітання з папам Францішкам. Мы бачым, як сотні тысячаў вернікаў, таксама святароў цяпер спяваюць. Менавіта цяпер ідзе спеў, гэта літанія да ўсіх святых. Пасля гэтай урачыстай малітвы будзе яшчэ адзін цікавы элемент, які сведчыць пра рознапланавасць каталіцкага касцёла, бо гэта будзе усходняя малітва, якую правядуць каталіцкія святары не лацінскага абраду. То бок гэта будуць грэка-каталікі, гэта будуць таксама каталікі іншых усходніх абрадаў з Блізкага ўсходу, якія будуць маліцца таксама ў сваёй манеры, ў сваім усходнім абрадзе. Deus, fidelis remunerator animarum, presta, ut defuntus famulus tuus, et episcopus noster Papa Franciscus, quem Petri constituisti successorem, et ecclesiae tue pastorem, gratie et miserationis tue mysteris, que fidenter dispensavit in terris, letanter apud de perpetuo fruatur in celis, per Christum Dominum nostrum. Amen.
Бачым, як каталіцкія святары, але не лацінскага абраду, а візантыйскага абраду, іншых усходніх традыцый цяпер падыходзяць да труны папы Францішка. У апошнія цырымоніі, калі развітваліся з пантыфікамі, менавіта быў такі элемент, які звяртаў увагу на, скажам так, каталікоў, якія часта выглядаюць як праваслаўныя, так? Таму што мы бачым гэтае аблачэнне візантыйскае, мы бачым таксама, што праз момант, напрыклад, святары гэтыя будуць жагнацца справа налева. Гэтая традыцыя вядомая таксама для беларусаў. У нас у 17 стагоддзі была верасцейская вунія, так з'явілася грэка-каталіцкая царква на тэрыторыі нашай краіны, на тэрыторыі Вялікае княства Літоўскае. Гэта каталікі, якія захоўваюць усходні абрад. І вось калі хаваюць папу, то таксама бачым, што святары ўсходняга абраду маюць свой элемент у гэтых урачыстасцях. Вось цяпер адзін з біскупаў акаджвае труну з дапамогай уласна кадзіла, і ўжо гучыць усходні спеў. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγερός σου, δεόμετά σου, επάκουσον και ελέησον. Гучыць малітва на грэцкай мове «Кірые ελέησον», Господи, змілуйся. Εφη δεόμετα υπεραναπαύσεως της ψυχής του κακοιμημένου δούλου του Θεού, πατρός ημών Φραγκίσκου Παπαρόμης, και υπέρ του συγχωρηθήν αυτό, παν πλημέλημα εκούσιοντε και ακούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει την ψυχήν αυτού, ένδα οι δίκαιοι αναπαύονται, τα ελέη του Θεού, την βασιλείαν των ουρανών και άφεσιν των αυτού αμαρτιών, παρά Χριστό το αθανάτο βασιλεί και Θεό ημών, ετισόμεθα. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον.
ο Θεός των πνευμάτων και πάσης σαρκός, ο των θάνατον καταπασίσας, των δε διάβολων καταργήσας και ζωήν το κόσμο σου δωρησάμενος, αυτός, Κύριε, αναπαύσον την ψυχήν του κεκοιμημένου δούλου σου, του πατρός ημών Φραντσέσκο Πάπα Ρώμης, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, εν θα πέδρα οδύνη, λύπη και στεναγμός, παν αμάρτημα, το παραυτού πραχθέν, εν λόγω ή έργο ή διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός, συγχώρησον ότι ουκέστη άνθρωπος Усходнія малітвы гэта асаблівы знак паўсюднасці каталіцкага касцёлу, яго разнастайнасці, тым, што касцёл распаўсюджваецца на ўсю планету, незалежна ад нацыі, незалежна ад мовы, незалежна таксама ад мясцовай культуры. У пасярэдзіне святой імшы гучала таксама малітва вернікаў на розных мовах, у тым ліку па-французску, па-арабску, па-польску, па-партугальску, па-нямецку і па-кітайску. І што цікава, на кітайскай мове упершыню маліліся падчас развітання з папам Францішкам. Гэта таксама можа быць своеасаблівы знак увагі для каталікоў у Кітаі і таго, што ўсё ж такі апостальская сталіца ў часы пантыфікату папы Францішка працавала над аднаўленнем міждзяржаўных дачыненняў, дыпламатычных дачыненняў з Пекінам. Ведаем, зрэшты, што сітуацыя каталікоў у Кітаі застаецца складанай. Я сам памятаю, як журналіст, калі асвятляў прыезд папы Францішка ў Польшчу на сусветныя дні моладзі, то сустракаў пілігрымаў з Кітайскай Народнай Рэспублікі, і яны у прыватнасці так нават пабойваліся журналісцкага мікрафону, таму што для іх, ведаеце, прыехаць на сустрэчу з пантыфікам сведчанне веры для чалавека, які паходзіць з камуністычнай краіны, дзе ўвогуле для любой рэлігіі ставіцца дрэнна. Мы маем гэты досвед таксама тут у Беларусі. Вось спадар Зміцер, мой калега, былы рэдактар каталіцкага вестніка, напэўна, таксама памятае час, калі адкрыта проста пераследавалі за веру ў Беларусі. Так, я добра памятаю гэты час, калі былі закрытыя касцёлы. Вось у маёй мясцовасці працавалі толькі два касцёлы, это ў Глубокім і ў Добчыцкім раёне ў Калаче, бліжэйшыя. І нават калі там трэба было пахрысціць дзіця, то рабілі гэта тайна, асоба, каб не ведалі там на працы, бо за гэта былі нейкі пераслед быў. Канешне, часы змяняюцца, і, напэўна, нельга параўнаць тое, што было тады, да таго, што ёсць зараз. Аднак тое, што мне асабіста баліць, паколькі я нарадзіўся ў Менску і паходжу з Менску, гэта закрыццё святыні, закрыццё чырвонага касцёлу. Першы такі выпадак пасля распаду Савецкага Саюзу, і таксама гэта адбывалася ўсё падчас пантыфікату папы Францішка, і падаецца, што Ватыкан не вельмі хацеў публічна пратэставаць у гэтай справе. Спадар Зміцер, вы таксама як вернік, як вы успрымалі заявы папы адносна Беларусі? Ну, вось тут это такая нагода, дзе можна так пакрытыкаваць папу, бо ён мала праяўляў увагі, на мой погляд, да Беларусі, бо сапраўды ёсць яго заслугі, бо з'явілася ў беларускім касцёле, здаецца, 6 біскупаў новых за час яго пантыфікату, будуюцца і святыні, а вось галоўную святыню можна у цэнтры сталіцы якраз зачынілі, і пакуль што лёс невядомы. Ну і у той жа час папа выказваў спачуванне, там, я ведаю, як загінула дачка Дугіна, а у іншых выпадках ён не рэагаваў. Напрыклад, калі загінуў Вітольд Ашурак ці мастак Адэль Пушкін, і з такой выразнай пазіцыі з Ватыкану не было чуваць.
і той жа выпадак можна ўзгадаць, калі у Беларусі ў 20-м годзе не ўпускалі мітрапаліта Тадеуша Кандрушевіча. Мне здаецца, таксама з боку Ватыкана было, можна было больш прадпрыняць. Перад вами у студыі быў Пётр Рудкоўскі, палітолог і былы аўтар перадачы на Ватыканскім радыё, які выказаў сваё меркаванне, што калі б папа у прыватнасці каментаваў больш рашуча вайну Расіі супраць Украіны, называў агрэсара агрэсарам, магчыма, што гэта прынесла б нейкую эмацыйную палёгку людзям, але не вырашыла б пэўных праблемаў і закрыла нейкія магчымасці для апостальскай сталіцы, прывяло да большага пераследу каталікоў. Аднак мы ж ведаем, што папа Францішак і ўвогуле кожны пантыфік гэта ж пастар для вернікаў. І мне падаецца, гэта важна, як вернікі таксама ўспрымаюць пантыфіка словы. І вось як вы, як вернік, успрымалі вось такія нейкія, часта неадназначныя пасылы? Ці гэта не ўплывала неяк, не ведаю, дрэнна на вашу веру? Я, калі сказаць адкрыта, то так, бо калі папа выказваў там да расійскай моладзі, здаецца, звяртаўся і казаў, што там нашчадкі вялікай культуры, там узгадваў Пятра, узгадваў Кацярыну, то гэта якраз тыя людзі, якія спрычыняліся да пераследу католікаў якраз на нашых землях, то это было неяк дзіўна. І ў той час, калі гінулі людзі ва ўкраіне, то, мне здаецца, з боку Ватыкана было мала ўвагі да гэта. Пётр I ўвогуле быў ворагам адкрытым нашага вялікага княства літоўскага, і калі прыйшоў у Полацак, то асабіста шабляй пазабіваў грэка-каталіцкіх манахаў Полацкай Сафіі. Такія пакутнікі касцёлу практычна. Гэта такі пэўны таксама парадокс. Аднак, калі кажам пра нейкі такі глобальны сацыяльны аспект папы, ведаем, што папа шмат удзяляў увагі людзям, якія патрабуюць дапамогі з розных слаёў грамадства маргіналізаваных. Ці гэты прыклад таксама неяк не натхняў, на вашу думку, вернікаў у Беларусі, калі яны бачылі, што вось ёсць такая нейкая адкрытасць, што вось папа, напрыклад, не цураецца вязняў, не цураецца людзей бяздомных? Ці гэта, з іншага боку, наадварот, не ўмацоўвала веру людзей? Тут можна з розных бакоў гэта разгледзець. Так, касцёл стаў больш адкрыты за часамі Францішка, і сапраўды ён асабліва стаў такіх некатолікаў, людзей далёкіх ад касцёла, бо ён сапраўды сустракаўся з людзьмі пакрыўджанымі, якія маюць нізкі там сацыяльны статус. А вось з другого боку, яго можна таксама крытыкаваць, бо ён сустракаючыся там з прастытуткамі, там рознымі беднымі людзьмі, злачынцамі, і ў той жа час ён сустракаўся са шматлікімі дыктатарамі, у прыватнасці нават Лукашенка з ім сустракаўся ў Ватыкане. Так, сапраўды сустракаўся, але пытанне таго, што папа так ніколі і не змог прыехаць на Беларусь, нягледзячы на такога кшталту сустрэчы, ўсё роўна вернікі ў Беларусі ўсё яшчэ не дачакаліся пантыфіка на сваёй зямлі. Спадарства, мы бачым, што цяпер ёсць такая хвіліна цішыні перад труной з целам папы Францішка на плошчы Святога Пятра. Гучыць таксама спеў, працягваюцца жалобныя ўрачыстасці і пахаванне папы Францішка. Неўзабаве труну з ягоным целам маюць пранесці да іншай святыні, да святыні Маці Божай Вялікай, Санта-Марія-Маджоре ў Рыме, і там будзе пахаваны папа Францішак. Адметна, што сам пантыфік перад смерцю распісаў, як мае выглядаць абрад ягонага пахавання, і значна яго спрасціў. Вось гэтая святыня, спадарства, вы бачыце, там рыхтуюцца да прыняцця труны з целам папы.
Святыня Маці Божай Вялікай, Санта-Марія Маджора, Святой Марыі Вялікай, таксама называюць яшчэ Маці Божай Снежнай паводле рымскай легенды з 5 стагоддзя. Знаходзяцца адносна далёка, можна сказаць, ад базылікі Святога Пятра. І труну з целам папы яшчэ маюць пранесці праз увесь стары горад Рыму. І адметна, што ў гэтым абрадзе пахавання, які сам папа перад смерцю распісаў, шмат якія рэчы вырашылі спрасціць. Папа Францішак, мы ведаем, што калі стаў пантыфікам, свядома, напрыклад, адмаўляўся ад некаторых рэгаліяў, адмаўляўся таксама ад некаторых атрыбутаў такой раскошы манарскай улады, такой каралеўскай улады, бо ведаем, што папа гэта таксама у такім свецкім значэнні гэта манарх. І, напрыклад, ён не апрануў залатога крыжа, толькі пазалочаны крыж. І вось нават пасля смерці самая гэтая цырымонія носіць больш сціплы характар у параўнанні з папярэднікамі. У прыватнасці, папа Францішак вырашыў, што не трэба хаваць яго ў такіх трох традыцыйных трунах, у кіпрысавай, алавянай і дубовай, і замест іх цела пантыфіка спачыць у цынкавай і драўлянай труне. Адметна, што ўвогуле само па сабе пахаванне па-за базылікай Святога Пятра гэта сітуацыя незвычайная, больш за 100 гадоў ніхто так з пантыфікаў не рабіў, ніхто не пісаў такія запаветы. Гэтае пахаванне мае быць пахаваннем пастара, вучня Хрыста, а не ўладара, не прадстаўніка ўлады. Гэта практычная даслоўная цытата папы Францішка перад смерцю з ягонага запавету. Такім ён імкнуўся быць у сваёй дзейнасці, калі таксама, вось, як мы са спадаром Змітром Лупачом тут разважалі, хадзіў і сустракаўся з людзьмі маргіналізаванымі. Спадар Зміцер, а ці вось гэтыя сустрэчы там з вязнямі, сустрэчы, як вы узгадвалі, таксама з людзьмі бяздомнымі, з людзьмі без нейкай надзеі, нават з прастытуткамі, ці гэта акурат не той евангельскі дух, і ці гэта не такія дзеянні, якія Езус рабіў? Мне здаецца, што гэта акурат тыя чыны, за якія можна пахваліць спачылага пантыфіка. Ну так, і я думаю, што ён якраз і ўзяў сабе імя Францішка, бо святы Францішак якраз такі быў. І таму, на мою думку, і такое пахаванне больш такое сціплае, чым у тых папаў папярэднікаў, менавіта звязана з тым, што ён насіў гэта імя у гонар святого Францішка. Спадарства, да нас таксама далучаецца па здальнай сувязі ксёндз Зміцер Прыступа, беларускі святар з польскай Лодзі. Вось літаральна праз момант ён будзе таксама ў нашым эфіры. Ксёндз Зміцер, вітаю вас. І адразу першае пытанне. Вось мы глядзім цырымонію ў Ватыкане. Святая імша ўжо была адслужаная. Неўзабаве вось труну з целам папы панясуць да базылікі Святой Марыі Вялікай. Калі аглядвацца на 12 гадоў пантыфікату папы Францішка, то, на вашу думку, чым ён найбольш так запомніцца для свету? Мне здаецца, што таксама як я, як перш за ўсё вернік, то здаецца мне так, што запомніцца больш жывым Евангеліем, жыццём жывым Евангеліем, не толькі тое, што ён казаў, але стараўся ўсім сваім жыццём выконваць. Не толькі словамі, але ведаем, што і шматлікімі чынамі. Для большасці свету, на жаль, незразумела, але нічога надзвычайнага, тому што і большасць Евангелій незразумелая для звычайнага свету, для сучаснага свету. Але ж ўсё ж такі папа Францішак кансеквентна ўсё выконваў і верыў у тое, што ідзе правільным шляхом. Але гэта акурат таксама функцыя святароў, і ў тым ліку папы рымскага, каб тлумачыць рэчы, якія могуць быць незразумелыя для большасці свету, неяк даносіць таксама да людзей, якія жывуць цяпер. Ці, на вашу думку, вось служэнне папы Францішка спрыяла гэтаму, спрыяла распаўсюду хрысціянскай веры? Напэўна, спрыяла. Я магу паглядзець хаця б нават у духу горада, у якім я жыву.
у духу Лодзі, калі гэта вельмі моцна злаіцызаваны горад. У гэтым жа духу святога отца Францішка тут знаходзіцца і кардынал наш, кардынал Григорий Рысь, які праз сваю паслугу, праз кантынуацыю таго, што распачаў святы отец Францішак, то лічба вернікаў павялічылася, напэўна. І, здаецца мне, таксама, і калі б мы выконвалі, можа, нават і ва ўсім свеце тое, што загадваў святы отец Францішак у духу Евангелія, то большыя плады мы таксама бачылі ва ўсім свеце. Вось у гэты момант мужчыны выносяць труну з целам папы Францішка з плошчы святога Пятра, гучаць таксама спевы і апладысменты. Мы бачылі, як людзі апладавалі памерламу папе, развітваючыся з ім. Ксёндз Місер, яшчэ такое пытанне адносна свету. Мы ўжо пачулі, як у глобальным вымярэнні будуць памятаць пантыфікат. Калі ж кажам пра нашу айчыну Беларусь, пра беларусаў, то які гэта быў пантыфікат для Беларусі? Вельмі вымушаны, каб распачаць жыць чыстым Евангеліем. Не гледзячы, можа, нават на тое, што і адбываецца ў нашай краіне вельмі цяжкія часы, вельмі незручныя для нас, вельмі незручныя для касцёла. Але гэта менавіта такі, можа быць, нават і заклік, каб павярнуцца да карэняў. Я ў гэтым перакананы, хаця б нават праз сувязь з людзьмі, якія з'язджаюць з краіны, якія і там знаходзяцца. Мне здаецца, што гэта можа быць нават такі негучны заклік да жыцця чыстым Евангеліем у Беларусі. Ксёндз Місер, вось мы тут знаходзімся ў студыі ў Варшаве. Побач са мной мой калега Зміцер Лупач. Таксама вы здальна з намі ў Лодзі. Нас яднае не толькі тое, што мы каталікі, але і тое, што мы пакуль яшчэ не можам вярнуцца на нашу радзіму. Я ведаю, ойча, што вы былі вымушаны з'ехаць з Беларусі пасля падзеяў 2020 года. І падаецца, што многія нашыя суайчыннікі акурат крытыкавалі апостальскую сталіцу за нейкую недастатковую рэакцыю ці няправільную рэакцыю на тое, што адбывалася ў Беларусі. Аднак вы ўсё роўна бачыце нейкі пазітыўны момант вось у гэтай спадчыне папы Францішка і ягоных дзеянняў. Ну, толькі пазітыўны. І так як вы узгадалі, што так, сапраўды, знаходжуся ўжо 5 гадоў, не магу паехаць дадому, як заўсёды кажу, што магу паехаць, але толькі пакуль што, на жаль, у адзін бок. Так. Таму не здаецца мне, што гэта было вымушанае ім такое маўчанне, альбо замала крытыкі, альбо яшчэ нешта такое. Я праз гэтыя гады таксама дасведчу нечага такога, нават будучы тут у парафіі польскай, працуючы між беларусаў разам з беларусамі, што можа нам гэты час ёсць патрэбны. Менавіта гэтым беларусам, якія зараз на выгнанні. Можа, таксама гэты час ёсць патрэбны тым беларусам, якія знаходзяцца зараз у краіне. А менавіта каталікам, якія сапраўды хочуць жыць глыбокім духоўным жыццём. Не каталіцызмам, не верою ў Хрыста толькі павярхоўна, але насамрэч прыймаць цярпенне, боль. Можа, нават і вельмі часта тое, што Христос маўчыць у нашу сторону. Бо можа так здавацца, што Христос маўчыць, але калі нам здаецца, што і Христос маўчыць, то нічога дзіўнага няма, што не будзем чуць нават таго, што папа кажа. Гэтае маўчанне, калі ў Беларусі каталікоў сапраўды пераследуюць, мы ведаем, што такой знакавай сітуацыяй з'яўляецца закрыццё чырвонага касцёла ў сталіцы. Ўжо больш як 2,5 гады вернікі не могуць там маліцца. Ведаем таксама пра затрыманых святароў палітычных зняволеных. Час ад часу з'яўляецца інфармацыя, альбо гэтага прэзбітара затрымалі, альбо вось таго ксяндза затрымалі. Многія вымушаныя таксама з'язджаць з Беларусі. Літаральна зусім нядаўна арцыбіскуп Юзеф Станеўскі, які таксама сёння прысутнічае на цырымоніі развітання з папам Францішкам, сустракаўся з дзяржаўным сакратаром Петром Паралінам. І што цікава, тады дзяржаўны сакратар узгадаў і справу закрытага чырвонага касцёлу, і справу нашых святароў у Беларусі, якія
церпяць. Аднак раней вось нейкага такого публічнага голасу не было. На вашу думку, ці гэтае маўчанне было патрэбна вернікам у Беларусі? Бо мне здаецца, што акурат вернікі часта абураліся і чакалі нейкага такога голасу падтрымкі, голасу з Рыму, які б пацвердзіў іх у перакананнях, што яны маюць рацыю, што яны ідуць правільным шляхам. Ну, насамрэч, гэты голас вельмі ёсць патрэбны. Але калі верым у тое, што сталіца апостальская кіруецца добром чалавека, добром того, што знаходзіцца нават у нас у Беларусі, то мне здаецца, што гэта не без поводу было гэтае маўчанне. Можа, яно было вымушанае. Мы не ведаем, як адбываецца хаця б нават дыпламатычныя размовы. Я ўсё ж такі скланяюся да таго, каб, па-першае, маліцца ва ўсёй гэтай справе, па-другое, каб проста давяраць таму, што мы кажам у апостальскім сімвале веры, веру ў адзін святы каталіцкі апостальскі касцёл і апосталі ў Ватыкане на чале з Айцом Святым, веру ў тое, перакананы ў тое, што яны ведаюць, што робяць. Калі маўчаць, то ведаю, чаму маўчаць. Веру ў гэта. Мы бачым, як цяпер унутры касцёлу сабору святога Пятра мужчыны нясуць труну з целам спачулага пантыфіка папы Францішка. Неўзабаве труну таксама перамесцяць у іншую частку Рыму, бліжэй да базылікі святой Марыі Вялікай, Санта-Марія Маджоре з італьянскай мовы, дзе паводле запавету папы ягонае цела знойдзе свой спачын. Таксама гэтая цырымонія, яна значна больш сціплая у параўнанні з тым, як праходзілі развітанні з іншымі пантыфікамі. Гэта таксама было жаданне папы Францішка, тут ёсць нават ягоная цытата, каб пахаванне было пахаваннем пастара і вучня Хрыста, а не пахаваннем уладара. Чуем, як звініць звон на базыліцы святога Пятра. Рым замірае пад гукі звана, які звоніць у памяць пра папу Францішка. Больш за 200 000 чалавек сёння сабраліся на святую імшу на плошчы святога Пятра ў Ватыкане, каб развітацца са спачылым пантыфікам. Свет згадвае папу Францішка, таксама на цырымоніі прадстаўнікі уладаў, кіраўнікі дзяржаваў. Мы бачылі іх у першых лавах недалёка ад алтара. Адметна, што ёсць таксама і беларускія дэлегацыі. Гэта дэлегацыя каталіцкага касцёла ў Беларусі, арцыбіскуп Юзеф Станеўскі, таксама біскуп Александр Яшэўскі і архімандрыт Сергей Гаяк, які прадстаўляе беларускіх грэка-каталікоў. Ёсць таксама на месцы Дзяніс Кучынскі ад офісу Святланы Ціханаўскай, ейны дыпламатычны дарадца.
Таксама офіс Святланы Ціханаўскай яны атрымалі вось гэтае запрашэнне ў Ватыкан як прадстаўнікі дэмакратычных сілаў. Ёсць таксама прадстаўнікі рэжыму Ігор Сергіенко, у прыватнасці і Юрый Амбразевіч, які нядаўна быў прызначаны амбасадарам Рэспублікі Беларусь пры святым пасадзе. Ксёндз Міцер, яшчэ хацеў звярнуць увагу на пантыфікат, на дзейнасць папы Францішка. 12 гадоў. Гэта працяглы час таксама для касцёла, для каталікоў, для вернікаў. Шмат было розных сусветных катаклізмаў, падзеяў, складаных выклікаў. Калі кажам пра вучэнне касцёлу, вось як вы, як святар, ацэньваеце тое вось вучэнне, якое ішло ад папы Францішка на працягу гэтых гадоў? Ці моцна ён змяняў неяк дактрыну касцёла, ці, як у некаторых медыях кажуць, ледзьве не быў рэвалюцыянерам, ці наадварот захоўваў вось гэтае навучанне, захоўваў яго ад нейкіх такіх правакацыйных прапановаў нешта змяніць у навучанні касцёла? Дактрына нічога не змяніў. Гэта калі мы будзем глядзець увогуле на перспектыву 60 нават гадоў, то нават не 12 святога айца Францішка. Ён ідзе, па-першае, у духу Паўла VI, ішоў у духу Паўла VI, якога вельмі часта цытаваў, пачынаючы ад другого Ватыканскага сабору, ад Паўла VI, Ян Павел II, Бенедикт XVI. І папа Францішак гэта была такая вельмі добрая кантынуацыя таго, што так насамрэч адбывалася пасля другого Ватыканскага сабору. Я магу сабе сказаць усім, што і заўсёды гэта так кажу, што я не бачу ніякіх, як духаўнік, як чалавек, які можа трошку знаецца на тэалогіі, што некія глобальныя рэвалюцыйныя рэчы пазмяняў ён, што адносна дактрыны. Прынамсі, я такога не заўважаю. Разам з тым, ці можна сказаць, што папа Францішак быў кансерватарам, ці хутчэй быў такім лібералам, ці цэнтрыстам у гэтым пытанні? Ці можна ўвогуле нейкі такі агульны вобраз яму накінуць, аглядаючыся на 12 гадоў пантыфікату? Ну, не можна сказаць, што ён быў кансерватарам, альбо больш такі меў ліберальныя погляды адназначна. Можа, нават цэнтрыстам такім больш, альбо ведаю адно, што ён стараўся, як яшчэ раз паўтаруся, жыць Евангеллем, і ён ведаў дакладна праз ягоныя вымовы. Я вельмі часта, які слухаў таксама і разважаў, што ён ведае, што ён будзе адпавядаць перад Богам за кожнае сваё слова. І сваё слова шанаваў таксама. Яго трэба было разумець у такім ключы, з якога асяроддзя ён, можна сказаць, выходзіць. Яго трэба было трошку болей паразважаць. Некаторыя справы, якія ён казаў, то таксама на самым пачатку у мяне пабуджалі нейкія такія боязныя пачуцці, але па большай такой рэфлексіі, застанаўлення, аднясення нават да святога пісання, да айцоў касцёла, да дакументаў другого Ватыканскага сабору, то ўсё ж такі падыходзіў да такога выводу, што нічога дрэннага няма. І ў суме ідзе ў духу гэтым. Ён з'яўляецца гэтай кантынуацыяй. Таксама ў нашай студыі цяпер знаходзіцца былы рэдактар каталіцкага весніку Зміцер Лупач. Вось побач са мною. Вось я размаўляў з ксяндзом Змітром, ўсё ж такі духоўнай асобай. Тут вы, як светская асоба, хацеў ваш погляд пачуць, як верніка. Ці нейкія словы святога айца асаблівым чынам запаміналіся таксама свецкім вернікам вось за гэтыя 12 гадоў, нейкі ягоны падыход, што найбольш вас уражвала? Ну, мяне ўражвала то, што ён быў такі сціплы, што ён многа што спрасціў, сустракаўся з людзьмі такімі, як мы ўжо згадвалі, такімі маргінальнымі, і таму мне здаецца, што касцёл стаў больш зразумелы для людзей,
і не толькі для вернікаў католікаў, але і для тых людзей, якіх можна назваць невернікамі, якія далёкія ад касцёла. Мы ведаем, што вось апошнія папы, гэта датычыць і Францішка, і Бенедыкта XVI, і, вядома, асаблівым чынам Яна Паўла II рабілі свайго кшталту стаўку на экуменізм, на такі дыялог паміж хрысціянамі розных канфесіяў. Вось, спадар Зміцер, ці таксама свецкія каталікі ў Беларусі гэта адчувалі, бо ў Беларусі мы ведаем, што каталікі гэта меншасць, ёсць таксама праваслаўныя вернікі, пратэстанты. Агулам традыцыйна ў Беларусі былі розныя хрысціянскія канфесіі, і гэты дыялог часта вёўся і без нейкіх указанняў, скажем так, з Рыму. Аднак ці вось вы адчулі нейкі такі дух экуменізму і хрысціянскай еднасці падчас пантыфікату Францішка? Ну так, вядома, што ён жа сустракаўся. Хіба это быў за доўгі час, калі ўпершыню сустрэліся папа і патрыарх маскоўскі. І адчувалася, але як мне, верніку, мне ўсё ж здавалася, што з боку каталіцкага касцёла это было больш крокаў насустрач, чым з боку царквы праваслаўнай. Не ведаю чаму, можа, яны баяліся страціць свой уплыў у Беларусі, але заўсёды такія крокі ўспрымаліся з насцярожнасцю. Но мы памятаем, што таксама, кажучы пра гэту сустрэчу з Кірылам, якая мела месца ў 2016 годзе на Кубе, гэта такая так званая была гаванская дэкларацыя, акурат бачым, што вось той бок расійскай праваслаўнай царквы стараўся нейкія для сябе саступкі знайсці з боку каталікоў. У сэнсе, напрыклад, яны выступалі супраць грэка-каталікоў, супраць уніятаў, у тым ліку гэта таксама кепска ўспрымалася беларускімі грэка-каталікамі. І гэта прыкра, трэба прызнаць, што... На сённяшні дзень няма біскупа ў грэка-каталікоў у Беларусі. І я менавіта з-за таго, што з-за ціску праваслаўнай царквы. У пэўнай ступені так. Ксёндз Зміцер, яшчэ вось напрыканцы такое апошняе пытанне, што людзі, якія вось каталікі, таксама не каталікі, няверуючыя, якія глядзяць цяпер нашу трансляцыю, бачаць гэтую такую велічную цырымонію, што яны павінныя пачуць вось так звучэння папы Францішка? Што, на вашу думку, да чаго яны павінны прыслухацца, да якой ягонай спадчыны? Жыць чыстым Евангеліем. Гэта, калі можна гэта так скампенсаваць. Каб адчыніцца, па-першае, на самога Хрыста, на жывога Хрыста, які ёсць не толькі ў тэорыі, якога мы ведаем, можа, дзесьці так з навучання сваіх родных і блізкіх, але Хрыста, які знаходзіцца і ў Рыме, і ў Баранавічах, і ў Менску, і ў Варшаве, і ў Лодзі. Христос, які ёсць сярод нас, і Христос, па-першае, які ёсць у другім чалавеку. Будь то у палітыку, будь то у бедняку, будь то у вайсковым чалавеку, у тым, хто на вайне. Христос ёсць у сэрцы кожнага чалавека. Таму да яго мы так і павінны аднасіцца, да самога гэтага другого чалавека, да самога Христа. І гэта праз увесь пантыфікат, мне здаецца, што хацеў выключыць гэта святы отец Францішак. Дзякуй вялікі, ойча, за тое, што далучыліся да нашай такога адмысловай праграмы, да нашага спецыяльнага выдання, прысвечанага развітанню з папам Францішкам. Вось мы бачым таксама кадры з Рыму, кадры з Ватыкану, рыхтуюць вось гэтую працэсію. Бачым, што труну з папам ужо змясцілі на адмысловы аўтамабіль, які вельмі нагадвае папа-мабіль, калі пантыфікі едуць вось у адмысловай такой машыне і бласлаўляюць часта натоўпы вернікаў, якія сабраліся вакол. Цяпер такі вось своеасаблівы папа-мабіль з труной пантыфіка вырушыў ад базылікі святога Пятра да базылікі святой Марыі Вялікай, Санта-Марія-Маджоре, у іншую частку Рыму, дзе таксама яшчэ працягнуцца урачыстасці жалобныя. Бачым, як карабінеры, італьянскія паліцыянты аддаюць гонар пантыфіку, аддаюць гонар папу Францішку,
праваджаючы яго у апошні шлях. Тым часам спачуванні з усяго свету для каталікоў, таксама для каталіцкага касцёлу прыходзяць, і 21 красавіка у панядзелак велікодны усім стала вядома, што папа Францішак адышоў, што ён памёр у велікодны панядзелак, яму было 88 гадоў да таго, як ён быў абраны на трон святога Пятра. Ён быў арцыбіскупам у Буэнас-Айрэсе у Аргентыне. Гэта першы папа, які паходзіць з паўднёвай Амерыкі, і ў гэтым яго таксама была унікальнасць. Ён, напэўна, праз гэта таксама звяртаў увагу часта на нееўрапейскія справы. Гаспадарства, побач са мной сёння ў студыі таксама Зміцер Лупач, мой калега, былы рэдактар каталіцкага весніка, з якім мы таксама узгадвалі 12 гадоў пантыфікату папы Францішка. Розныя моманты, як пазітыўныя, гэтак таксама і крытычныя згадвалі, але тое, што сёння аб'ядноўвае ўсіх вернікаў, гэта малітва за спачулага пантыфіка. Спадар Зміцера, вялікі вам таксама дзякуй, што завіталі сёння ў студыю Белсат. Спадарства, а зараз давайце паглядзім разам, якія таксама былі спачуванні, якія спачуванні з усяго свету прыйшлі у сувязі са смерцю папы Францішка. Заўжды сумна і дзіўна, калі памірае папа. Хоць я і не заўжды з ім згаджаўся, але гэта ўсё роўна нейкім чынам уплывае, бо папа – гэта хтосьці асаблівы. Я вельмі ўзрушаны навіною пра ягоную смерць, бо ён быў добрым папам. Лічу, што гэта вялікая страта для каталіцкага касцёлу, які ён пакінуў занадта рана. Ведаеце, на Філіпінах мы робім следам за папам, і гэтая навіна разбіла нам сэрцы. Нам вельмі дрэнна. Так, мы ў жалобе і молімся, каб уся хрысціянская супольнасць справілася з гэтым смуткам. Бацька ўсіх нас памёр. Бацька ўсяго чалавецтва, які зноў і зноў настойваў, што ў касцёле мусіць быць месца для ўсіх. Адразу падумалася, што ён чакаў да Вялікадня. Учора ён сапраўды выйшаў і павітаў натоўп на сваім папамабілі. Найперш ён хацеў, каб касцёл больш адпавядаў цяперашняму часу, каб ён быў больш адчувальным для выклікаў, якія існуюць у касцёле і свеце. Менавіта таму ён намагаўся паказаць новыя шляхі, якімі можна прыйсці да сучаснага чалавека з добрымі словамі і надзеяй. Я даведалася пра смерць папы Францішака ад свайго сябра, і гэта мяне засмуціла. Я адчувала сувязь, ягоную прысутнасць з падлеткавага ўзросту. Ён любіў, ведаеце, ён быў прыкладам любові да ўсіх, кім бы хто ні быў. Мы можам казаць пра ўсё і ўсіх, мы можам не пагаджацца, але мы ўсё роўна можам любіць адно аднаго і не злавацца. Гэта так патрэбна, праўда? Багато добра ён теж зробив. Шмат добрага ён зрабіў, і мы бачым, разумеем, што іх нашмат болей, чым балючых рэчаў для нас. Вельмі самотная навіна для ўсіх нас у паўднёвым Судане і ў Судане. Мы страцілі нашага найвялікшага героя, які сапраўды працаваў дзеля міру ў нашай краіне. Больно в душе, святой человек, поэтому пришли. Очень тяжело на сердце, мы все молимся. Это было неожиданно.
Такія словы вернікаў з розных краінаў свету. Да нашага эфіру далучаецца яшчэ адзін каталіцкі святар, ксёндз Алексей Самсонаў, дырэктар украінскага радыё Марыя. Ксёндз Алексей, вітаю вас у гэты жалобны дзень для каталіцкага касцёлу. І вось мы чулі словы вернікаў з розных дзяржаваў, у тым ліку таксама вось быў мужчына з Львова, які згадваў, што ён з удзячнасцю згадвае пантыфікат папы Францішка і што значна больш было карысных рэчаў таксама і для украінцаў, чымся нейкіх балючых момантаў. Як вы, як каталіцкі святар з Украіны, згадваеце пантыфікат Францішка? Христос воскрес. Сапраўды воскрес. Я українською, знаєте, так можу просто поділитися сьогоднішнім ранком. Я зараз знаходжуся не в Києві, не на місці мого служіння, не на Радіо Марія. Знаходжуся в місті Суми, буквально 20 кілометрів звідси, кордон з Росією. І сьогодні вночі був там у моїх знайомих ще ближче до Росії. І теж там перемовлявся там з нашими працівниками на Радіо Марія. Ми обговорювали, як будемо робити трансляцію цієї служби. І сьогоднішню ніч, вчорашній вечір, сьогоднішній ранок я прокинувся під звуки канонади. От просто канонада, вибухи. Один за одним цілу ніч це лунало вчора ввечері, сьогодні вранці. І просто коли вранці прокинувся, так думав, хто є папа Франциск? Маю надію, що це є папа, який, попри всі такі непорозуміння, те, що ми, українці, не завжди розуміли його, але він був другом України, він любив Україну, він 3 роки постійно, от кожного разу, кожний публічний виступ, він молився за Україну. Пам'ятайте про Україну, він завжди так казав. І теж, власне, я так думаю, що сьогодні вранці, що ми чекаємо на чудо, чудо папи Франциска, перше чудо. Я коли слухав ці вибухи, які були досить близько, я вірю, що він тут на землі, молився за Україну. Зараз він перед Богом стоїть і Бога просить, Боже, дай миру також для України. І теж буквально зараз під час трансляції, яку ми бачили, теж прийшли ці фотографії собору Святого Петра в Римі. Трамп, Зеленський сидять на цих стульчиках, перемовляються. Можливо, це буде також чудо, коли папа допоможе порозумітися. Тому я згадую папи. Так, він молився за Україну. За це ми, як українці, вдячні йому насправді. Але маю ще більше очікувань того, що буде попереду. Вірю, що зараз папа є в небі, є перед Христом, є перед Богом. І також вже там будемо мати в небі заступника за Україну, власне, вирішення питання миру, потребуємо миру. Насправді тут в Сумах, так, дуже чітко це відчув, наскільки глибока є ця війна, там цілу ніч, цілий ранок, просто нон-стоп ці вибухи з кордону, це жахливо насправді. Сумы – гэта горад, акурат, які знайшоўся на загалоўках сусветных медыяў. Цалкам нядаўна мы ведаем, што дзесяткі чалавек загінулі там ад расійскіх ракетаў, ад расійскай агрэсіі зусім нядаўна. І ведаем таксама, што папа Францішак адмаўляўся называць агрэсара агрэсарам адкрыта. І гэта таксама абудзіла непаразуменне сярод вернікаў, сярод людзей таксама, якія не былі каталікамі. Вось сярод украінскіх каталікоў, наколькі складана было ўсё ж такі украінскім вернікам часта слухаць спачылага пантыфіка? Так, було складно, не завжди його розуміли. Нам завжди було дуже приємно, коли папа згадував Україну, коли папа був із прапором українським, зустрічався з нашими військовими, благословляв їх. Це було дуже приємно. Але, звісно, ми, як українці, ми переживаємо цю війну. Ця війна змушує страждати, і ми чекали. Так, що папа дуже чітко, конкретно скаже, Росія агресор, Росія винна.
Ми бачили ці заяви Ватикану, ватиканських речників, різних кардиналів, які так казали. Папа Франциск, ну, за цей час, ну, хіба жодного разу так от конкретно не назвав, принаймні в офіційний спосіб. Те, що ми чули, там непублічні заяви тих людей, які зустрічалися з папою, так, вони говорили про це, що папа дуже чітко все розуміє. Хто винен, хто жертва, хто є агресор. Один із хлопців, у нас є тут в Україні один хлопець, він є сам протестант, це Деніс Коляда. І він є практично таким другом папи. Да, він постійно приїжджав, папа телефонував йому. Молодий хлопець, теж волонтер, який постійно їздив на фронт на допомогу для наших військових. І цей хлопець, він буквально от цими днями в своєму Фейсбуці так написав, да, що папа йому казав, ну, я розумію, що українці там часом мене там критикують, але ніхто з українців, ну, напевно, не може сказати, що я їх не любив, що я їх не люблю. Розуміємо, що там є ця дипломатія, всі ці стосунки між державами. Папа не всі речі може зробити, але в будь-якому випадку цю любов, цю увагу, насправді я йому дуже вдячний за це. Попри те, що, ну, звісно, чекали чогось більшого. Але зараз побачимо те, що сказав вже на початку, що папа там зробить на небі для України. Можливо, там буде більше, він більше зможе зробити, ніж міг зробити тут на землі. Ксёндз Алексей, мы ведаем таксама, што у працэсах абмену палоннымі паміж Расіяй і Украінай таксама былі пасярэднікі, таму што хтосьці меўся размаўляць з Масквою для вызвалення людзей. І акурат апостальская сталіца таксама часта узгадвалася недзе публічна, недзе не публічна, што ўсё ж такі былі высілкі таксама Ватыкану. Ці таксама можна сказаць пра такі пазітыўны бок дзейнасці папы Францішка у дыпламатычнай сферы, што былі нейкія намацальныя вынікі таксама для ўкраінскага народу? Напевно, папа багато намагався робити щодо обміну полоненими. Знаю, що наш нунцій Вісвальдас Кульбокас, він постійно цим займався. Маємо точно приклади тих наших полонених, які були звільнені. Ми теж на наше Радіо Марія теж запрошували, наприклад, у нас було 2 священників греко-католицьких, які, здається, вони в Бердянську або в Мелітополі, не пам'ятаю точно, вони були захоплені в полон. І саме завдяки папі також вони були визволені. Не тільки ці священники, також інші були визволені. Зараз, коли от папа помер, наскільки я розумію, не всі речі було можливо говорити публічно під час його життя. А зараз, от, скільки днів минуло, декілька днів папа помер в понеділок, сьогодні субота, починають виходити деякі речі назовні, які не були раніше відомими. Наприклад, наші військові написали, що теж, здається, рік тому, коли вони збирали кошти на дрони, на ці так звані мавіки, щось бракувало їм коштів, і несподівано, власне, прийшла допомога від Ватикану. Практично, як вони пояснили, це були особисті кошти папи Франциска, які він дав, щоб закупити ці дрони, які потім рятували життя військових. Тому це також є папа. І деякі речі, я так думаю, що ми зараз будемо дізнаватися більше і більше, речі, які неможливо було говорити під час його понтифікату. Гэта сапраўды надзвычайнае сведчанне і, напэўна, можа быць шокавым нават для людзей, якія сачылі за публічнымі нейкімі выказваннямі папы Францішка. Разам з тым, Ксёндз Алексей, хацеў яшчэ запытаць у вас пра рэакцыю не толькі ўкраінскіх каталікоў, але і агулам украінскага грамадства. Мы ведаем, што каталікі ва ўкраіне гэта меншасць, збольшага каталікі візантыйскага абраду. Аднак вось як увогуле каталіцкім святарам ва ўкраіне, ці ім было
лёгка тлумачыць таксама вучэнне касцёла, таксама нейкія словы Францішка вось у грамадстве, якое пакутуе вось ад расійскай агрэсіі, ад вайны, і калі не было нейкіх такіх вось адназначных пасылаў з Ватыкану, з Рыму, наколькі таксама складана было іншым украінцам, можа не каталікам успрымаць гэтыя рэчы, і як вось у такіх умовах ішло таксама прапаведванне? Ну, теж я не можу сказати, що це було там завжди просто. Було за цей час понтифікату, особливо під час війни, ці 3 роки, деякі моменти, які українці геть не розуміли. Коли почалася війна, власне, це був момент, коли була хресна дорога в Римі біля Колізея, і тоді Ватикан намагався поставити поруч українку і росіянку. В Україні це, власне, викликало такий шок. Да, як можна ставити того, який представляє країну-агресора, і того, хто є жертвою поруч. Потім також дуже таке вислів папи про білий прапор. Теж в Україні було дуже важко пояснювати, що мав на увазі папа і так далі. Да. Були ці моменти, також Україна, я так думаю, як, власне, Східна Європа, ми в такому християнському сенсі, ми є більш такими традиційними, консервативними. І якісь речі, які були пов'язані, власне, такою толерантністю до якихось певних речей, не завжди були зрозумілими. Але, думаю, цей понтифікат, нині папи Франциска, він потребує також певного переосмислення. Якісь речі, теж ми розуміємо, принаймні зараз, тільки з точки зору нашого сучасного моменту, якісь речі будуть більш видними трішки пізніше, коли прийде усвідомлення, ким був папа Франциск. Я вже, принаймні, це бачу зараз у багатьох католиків тут у нас в Україні, які, часом так дуже критично ставилися до папи через його вислови до України, інші речі. Зараз, коли спілкуюся, вони починають говорити, так, можливо, ми трішки були занадто радикальними, не розуміли до кінця папу, але папа є врешті папою. Папа – це є той, який молиться за мир, той, який молиться про припинення цієї війни. Навіть просто пригадайте, коли почалася війна, ця широкомасштабна в Україні, одна з перших речей, здається, одразу 24 лютого, в той самий день, що зробив папа? Пішки пішов до російської амбасади, до російського посла у Ватикані, просто щоб говорити, зупини війну. А потім так само, є дуже відомий такий момент, коли він спілкувався, здається, це був такий телеміст між ним і патріархом Кирилом з Росії. І папа, так дуже чітко сказав цьому очільнику православної церкви, що ви, як патріарх, ви не можете бути. Папа використав італійською мовою таке слово «керікетто ді кеза», що вівтарним хлопчиком, хлопчиком на побігушках у Путіна, що це не може бути. Це також є папа. Да? Тому, принаймні, точно можу сказати про папу. Він був той, який любив Україну, намагався бути близьким, але він не був той, який, теж ішов скажімо так, на поводу у всіх. Мав свою чітку точку зору, молився про мир, хотів цього мира, робив це і намагався показати любов. Навіть і був готовий бути таким незрозумілим. Це також є важливо. Мы бачым вось гэтыя кадры з Рыму, як машына з труной з целам спачылага папы Францішка праязджае праз рымскі форум, ужо зараз знаходзіцца недалёка ад Калізею, вельмі важнага месца для хрысціянскай гісторыі, бо менавіта тут мноства хрысціянскіх пакутнікаў у першыя стагоддзі хрысціянства знайшлі сваю смерць. Картэж пахавальны імкліва рухаецца ў кірунку базылікі Святой Марыі Вялікай, Санта-Марія Маджоре, дзе цела спачылага пантыфіка знойдзе свой
уласна апошні спачын, і палова шляху практычна ўжо пройдзеная. Яшчэ прыблізна столькі ж часу спатрэбіцца машыне, каб даехаць уласна да гэтай базылікі. Мы бачым мноства людзей на вуліцах Рыму, якія развітваюцца з папам, аддаюць таксама такі знак павагі яму, таму што ўсё ж такі папа Францішак гэта вельмі такая важная постаць, якая сапраўды згадваецца і запомніцца, я думаю, многім людзям. Ойча хацеў таксама у вас запытаць, вось з пункту гледжання таксама такога глобальнага, увогуле ўсёй планеты Зямля, ўсяго каталіцкага касцёла, вось гэтыя 12 гадоў пантыфікату Францішка, на вашу думку, як вернікі будуць згадваць гэтага папу? Напевно, будуть згадувати як папа, який відрізнявся від своїх попередників. Несподіваний папа, папа, який намагався бути скромним, намагався жити в такій бідності, папа, який теж проповідував про милосердя Боже, папа, який теж міг здивувати, папа, який хотів показати церкву близькою до людей, близькою навіть до таких, не тільки таких маргінальних верств населення, там злочинців, тих, які були у в'язницях. Пам'ятаємо, як папа мив ноги у Великий Четвер, пішов до римської в'язниці, Ребіббія, і просто там цілував ноги і не тільки християнам, але й також і мусульманам, тим, які практично є злочинцями. А папа також намагався показати любов Ісуса Христа грішникам, тим, які грішать, тим, які, можливо, не хочуть навертатися, але папа також намагався промовляти до них. Знаєте, те, що принаймні зараз найбільше мені запам'яталося з того, що папа говорив, багато його слухав, але він завжди, протягом цього понтифікату 12 років, він постійно казав: Бог є ніжний. Це слово тенеро італійською, ніжний. Він постійно говорив. Насправді ми часом Бога там, який сильний, всемогутній, так собі уявляємо. Папа натомість хотів показати його дуже таким тендітним, ніжним, близьким. Близьким також до мене. Да? Власне, це те, що папа хотів показати світу. Ніжність, любов і милосердя Бога. Як він це зробив? Власне, історія буде оцінювати. І зараз він перед самим Богом дає звіт за свою місію, за своє покликання, за свій понтифікат, а церква молиться за нього. На вашу думку, ці каталіцкаму касцёлу сапраўды, вось згодна з задумкай папы Францішка, за гэтыя 12 гадоў удалося неяк выйсці з такой вось нейкай працягнутай таксама рукою, у нейкім сэнсе, рукою супакою, гэтым знакам спакою, як падчас святой імшы, да людзей, якія раней крытычна ставіліся да касцёлу, да людзей, якія не маглі знайсці сваё месца ў касцёле. Ці сапраўды гэта ўдалося? Не знаю. Напевно, залежить від країни. Напевно, да. Одна ситуація у нас в Україні, інша ситуація в Італії. В Італії знаю, що папу дуже багато людей любило. Маю моїх друзів, які зараз в Римі. Всі мені писали: так, ми хочемо піти на цей похорон, на цю службу, тому що дуже любили папу. Інша ситуація, не знаю, десь там в Африці. Залежить, світ є різний, ситуації є різними. Але ж навіть той факт, що на цей похорон, бачите, ми сьогодні транслювали теж. Трамп приїхав, да, Зеленський приїхав, Макрон, там інші країни, там дуже багато діячів. Напевно, це є знак. Да. Церква, яку так багато зараз там можуть критикувати, церкву, яку там можуть там звинувачувати в усіх гріхах, але сьогодні ця постать цього папи, да, Франциска, він зібрав в день свого похорону так багато людей.
да, навіть тих людей, які здається, що їх не можна примирити. Насправді це є знак, да, знак пошани, знак того, що ну, щось значив цей понтифікат, що не так просто він минув. Да. Тому думаю, що щось вдалося. З пункту гледжання навучання каталіцкага касцёлу вы не раз таксама і як і іншыя госці, якія былі сёння ў эфіры, выказвалі такое слово міласэрнасць. Міласэрнасць, калі мы кажам пра папу Францішка і ягоны такі пасыл для людзей, пасыл да свету, ці можна сказаць, што гэта таксама нейкае такое цэнтральнае слово у ягоным навучанні, у ягоных зваротах? Напевно, це одне з таких центральних речей, про які він хотів говорити. Навіть просто варто згадати, що зазвичай так звані ювілеї в церкві, вони відбуваються раз на 25 років. Був ювілей 2000 року, зараз теж є рік ювілею. І несподівано, 2016 рік, папа просто здивував цілу церкву. Він своєю владою, яку він має як римський папа, як понтифік, він оголосив 2016 рік роком ювілею, і не просто ювілею, а він хотів, щоб цей ювілей він отримав назву ювілейний рік милосердя. Ну, це теж знаково і показово. До речі, цей рік, 25-й, який маємо зараз, папа теж хотів, щоб цей рік мав назву рік рік надії. Отже, теж сподіваємося, що цей рік насправді принесе нам гарні новини. Бачите, ну, ніби такий день похорону, день, який, по ідеї, має бути сумним, але теж те, що він помирає в час пасхальної октави, в час Пасхи, в час ювілейного року надії, це не є так, що цей похорон є сумний. Да? Тому що, врешті, ми віримо, що Бог воскресить його, Бог дає надію, що смерть – це не є кінець. І тому теж під час сьогоднішньої служби, окрім суму прощання, були дуже такі позитивні нотки такого воскресіння і надії. Ось ми бачимо, як машина з труной са спачылым папам Францішкам ужо прыехала на плошчу перад базылікай Санта-Марія-Маджоре, перад базылікай Святой Марыі Вялікай. Паводле запавету папы Францішка менавіта ў гэтай святыні маюць яго пахаваць. І гэта таксама свайго кшталту знак, бо гэта першы папа больш як за 100 гадоў, які не будзе пахаваны ў святыні у базыліцы святога Пятра у Ватыкане. Ксёндз Алексей, ці таксама вось гэты запавет адносна пахавання, адносна таго, што яно мае быць больш сціплае, чым было раней, адносна таго, што цела не будзе спачываць у Ватыкане, але ў іншай папскай базыліцы. Ці гэта таксама нейкія такія знакі папы, якія ён нам хацеў пакінуць яшчэ пасля смерці, нейкія такія знакі сціпласці? Напевно, так. Папа дуже любив цю базиліку. Папа завжди перед подорожами, він приходив до цієї каплиці, там де є ця ікона Salus Populi Romanum, ікона, яка, згідно передання, була написана безпосередньо євангелістом Лукою. І він там постійно молився перед подорожю, потім, коли повертався, також там молився. Я теж пам'ятаю, це особливе місце, особлива каплиця. Я вчився у Римі, і теж я пам'ятаю, в Римі є багато таких гарних місць, там, де є добре молитися. Але ця каплиця, там, де є ця ікона, насправді одна з найкращих каплиць. Вона не тільки дуже гарна, принаймні в Україні є такий вираз «намолене місце». Тобто місце там, де можна просто відчути, як ця молитовна атмосфера тебе оточує з усіх боків. І я так думаю, що, я не знаю точно, але так думаю, що папа теж відчував це саме, і він хотів бути, напевно, бути там похований в тому місці, там, де багато людей. Тому що базиліка Святого Петра – це є базиліка там, де багато туристів, багато такого галасу. А базиліка Санта-Марія-Маджоре – теж там багато туристів, але все ж таки це є базиліка там, де дуже багато людей також приходить, щоб молитися. Там менше всіх цих
контролів і так далі, які часом просто можуть перешкоджати молитві. Думаю, що це просто місце, яке папа любив, там, де йому було добре, коли він там приходив, і, напевно, він просив, поховайте мене там, де мені було добре при житті, також, напевно, мені буде там добре лежати і очікувати вже на воскресіння тіла. Святыня сапраўды вельмі намоленая, таму што вядомая ажно з 4 стагоддзя. Вядома, што самыя муры перабудоўваліся таксама ў розных стылях, аднак ўсё роўна гэтая базыліка вельмі доўга з'яўляецца месцам, дзе вернікі збіраюцца на службы, дзе вернікі моляцца. Мы бачым, як вось цяпер мужчыны нясуць труну папы Францішка, а побач таксама клер і вернікі пляскаюць у ладкі, такім чынам праваджаюць пантыфіка у апошні шлях, праваджаюць ягонае цела. На труне, апроч выявы крыжа, мы бачым таксама элементы з гербу папы, сярод іх вінаградная лаза, 8-канцовая зорка. Таксама, ксёндз Алексей, вось вы згадвалі, што папа Францішак вельмі любіў базыліку Санта-Марія-Маджоре, любіў там маліцца, прыходзіў туды не раз. Ведаем таксама, што гэта адмысловае месца для ордэну езуітаў, бо Ігнацый Лайола менавіта там правіў сваю першую святую імшу. Хацеў вас запытаць, ці вы бачылі нейкі таксама такі ўплыў, што папа, паколькі гэта першы папа-езуіт на троне святага Пятра, і ўвогуле доўгі час, амаль 1,5 стагоддзя, не было папы, які належаў бы да нейкага ордэну. Ці вось нейкая прыналежнасць да ордэну неяк уплывала моцна, на вашу думку, на дзейнасць папы? Напевно так. Точно, ми знаємо, наприклад, коли папа приїжджав до якоїсь країни, там, де були ці апостольські подорожі, звісно, він зустрічався з владами цієї країни, з єпископами, з церквою, але дуже часто він окремо мав зустріч з тими єзуїтами, які працюють, служать в цій країні. От зазвичай відбувалися ці зустрічі. Папа напевно, ніколи не забував про орден, до якого він належав, пам'ятав про це, і таке особливе спілкування з єзуїтами мав. І що ж, ми про цікавий такий факт, що зазвичай всі єзуїти, коли складають свої обіти, вони, окрім таких звичайних обітів, бідності, чистоти, послуху, целібату, вони також, єзуїти, складають такий обіт особливого такого послуху безпрекословного римському папі. Це папа Франциск, цікавий такий факт, він сам був єзуїтом і теж мав бути слухняним римському папі. Теж певний такий виняток. Вперше так трапилося в історії. Думаю, що папа сам розібрався з цією такою певним казусом, таким певним юридичним церквою. Ксёндз Алексей, напрыканцы нашай размовы хацеў яшчэ вас запытаць, вось на вашу думку, што варта памятаць каталікам, вернікам пра 12 гадоў пантыфікату папы Францішка, якое навучанне, які аспект навучання, напэўна, вось так найбольш варта згадваць, калі кажам пра папу Францішка? Ті речі, які вже сказав, тобто милосердя, папа багато говорив про милосердя, ніжність Бога. І теж, папа, особливо на початку свого понтифікату, він казав про те, що він хоче бачити церкву, яка виходить за мури своїх парафій, щоб священники, єпископи, вірні церкви, вони не тільки залишалися всередині, в храмах, в костьолах, в церквах, а також виходили назовні і йшли до тих людей, які їх потребують. Я думаю, що насправді це є дуже важливо. Дуже багато людей цього світу, вони, можливо, ніколи не прийдуть до Ісуса Христа. Вони там
не захочуть увійти до храму, до церкви, не захочуть піти розмовляти самостійно із священниками або з віруючими. Але коли сама церква виходить назовні, ну насправді це такий певний знак. Знаєте, давайте останнє. Мене зараз в Сумах знаходжуся, це моє рідне місто. Я це місто дуже добре знаю, навіть якщо багато років вже працюю в інших містах. Але останній рік, коли Суми практично зараз в такому епіцентрі, близько Курськ, близько всі ці події, і я теж бачу, як змінюється це місто. І зараз, цього разу, коли я приїхав до Сум, я бачу, що в це місце приїжджають дуже багато віруючих людей, дуже багато священників, дуже багато сестер-монахинь, їдуть до наших військових, їдуть до біженців. Тут дуже багато біженців, тому що при кордоні ця зона 5 кілометрів від Росії, вона розбомблена. Там ці села практично вже не існують. І ці люди, які жили по цих селах, вони зараз переважно переселяються в Суми, потребують допомоги. І, власне, бачу церкву, яка приходить їм на зустріч. Церкву, яка їде там з центру України, з заходу України, цих віруючих людей, різні церковні організації, які приїжджають для того, щоб служити цим людям. Вчора тут в Сумах відбувся похорон священника, православного священника, який їздив в ці прикордонні села, щоб допомагати евакуюватися цим людям. Молодий священник, здається, 28 років, буквально там, на кордоні з Росією, російський дрон вбив його. Да. Я не знаю, чи можна назвати його мучеником, але він служив людям, да, і через це загинув. Да, власне, і думаю, що таку церкву хотів бачити папа. Да? Церкву, яка виходить на зустріч тим, які цього потребують. І думаю, це був один із таких головних меседжів папи Франциска. Вялікі вам дзякую за тое, што далучыліся сёння да нашага адмысловага выдання. І ксёндз Алексей хацеў таксама выказаць словы падтрымкі для вернікаў ва ўкраіне, для украінцаў, таксама для жыхароў Сумаў, якія цярпяць ад агрэсіі. Вялікі дзякую, што ў гэтых умовах далучыліся да нашай праграмы. З намі на сувязі быў ксёндз Алексей Самсонаў, каталіцкі святар з Украіны і дырэктар украінскай службы радыё Марыя. Спадарства, мы ж пераносімся зноў у Рым, дзе скончваюцца жалобныя ўрачыстасці пахавання папы Францішка. Труна з целам пантыфіка ўжо знаходзіцца ў базыліцы Святой Марыі Вялікай, Санта-Марія-Маджоре, дзе згодна з запаветам папы яго і пахаваюць. Упершыню за больш як 100 гадоў цела спачылага пантыфіка не будзе знаходзіцца на тэрыторыі Ватыкану, не будзе таксама пахаваны папа ў базыліцы Святога Пятра, але вось у іншай папскай базыліцы. Гэта таксама знак пантыфікату, бо Францішак сапраўды быў незвычайным папам. Сёння на жалобнай святой імшы, на пахавальнай святой імшы сабралася паводле ацэнак больш за 200 000 чалавек, вернікаў, якія прыехалі з розных краінаў, каб развітацца з папам. Былі таксама і дзяржаўныя дэлегацыі, кіраўнікі краінаў. Былі дэлегацыі і з Беларусі, у прыватнасці арцыбіскуп Юзаф Станеўскі, мітрапаліт Менска-Магілёўскі і ксёндз біскуп Аляксандр Яшэўскі, дапаможны біскуп Менска-Магілёўскай архідыяцэзіі былі ў Рыме. Беларускіх грэка-каталікоў прадстаўляў архімандрыт Сергей Гаек. Вядома таксама, што запрашэнне на жалобныя ўрачыстасці прыйшло ў офіс Святланы Ціханаўскай. На месцы быў Дзяніс Кучынскі як дарадца ў дыпламатыі. Таксама прадстаўнікі рэжыму прыехалі ў Ватыкан. Ігор Сергіенка, Юрый Амбразевіч, прызначаны амбасадарам Рэспублікі Беларусь пры апостальскай сталіцы. Адметна, што гэтая цырымонія, паводле таксама адмыслоўцаў, якія добра знаюцца на традыцыях, была больш сціплая, чымся пры пахаванні іншых пантыфікаў. Гэта таксама знак пантыфікату Францішка, які хацеў, каб пахаванне выглядала як пахаванне пастара і вучня Хрыста, а не пахаванне
уладара. Спадарства, гэтую адмысловую трансляцыю для вас сёння з варшаўскай студыі каментаваў Вітаўт Цеўчык. Напрыканцы яшчэ адзін матэрыял, як мы згадваем папу Францішка, якія словы, якія ўчынкі, асабліва датычныя Беларусі, найбольш будзем памятаць. Калі ласка, вашай увазе, я ж на сёння з вамі развітваюся і зычу добрай суботы. Buonasera.